Мне показвае зараз я онлайн. Нарэшце. Мне падаецца ўсё ў парадку. Зараз пераправяраем. Так, гэта был я 2 разы яшчэ стрым перазапускаў, то бок я не 2, цалкам я 4-5 разоў ужо стрым перазапускаў. Просто большую частку разоў просто нават не адлюстроўвала мне нават тое ж прагляд стрыма свайго. Гэта вельмі дзіўна. Добрый вечар. Сёння пятніца. Я зараз уводную гэтую ўжо трэці раз буду распавядаць. Сёння пятніца. Сёння мы гуляем у гульню адвенчуру Pentiment. Ведаю я пра яе няшмат. Не тое, каб шмат. Я глядзеў агляд Рудзі, не памятаю пра што, дакладна прыкладна гісторыя нешта дэтэктыўна нейкая гісторыя. Я ўжо не буду рабіць гэтую уводную доўгую. Паехалі. Просто паехалі, пайшлі глядзець, што там такое, за каго мы гуляем, што адбываецца. Будзем гуляць штосьці пра котку. Вітаю, Санвел. Я паспрабую на ангельскай. Я не ўпэўнены, ці будзе ў мяне моманты перакладаць. Ну, я не ведаю, як хутка там паказваюцца ўсе надпісы. Магу не паспяваць перакладаць вось момант у момант. Можа, ніяк персона будзе, можа, само бегчы будзе наперад. Так, давайте ты, якія прасцей. Вельмі прыемна бачыць розныя шрифты. Мне падабаюцца. Але... Калі можна будзе дадуць момант пачытаць надпісы, то я бы пакінуў самыя стылізаваныя. Надпісы прыпыняюцца ідэальна. Я возьму самае складанае. Просто каб захаваць стыль. Што? Камень? Ну там на латыні deus etat verbum hoc erat in principio apud deum et. Ну, карацей, латынь. Што гэта? Я магу. Вы глядзіце, што магу. Терці тут магу. Сціраць пакрыху. Мужик, давай я тебе сотру. Не, ён страціў галаву. Што адбываецца? Наконт выклікаць штосьці, ёсць гульня тэкстарцыст. Вельмі рэкамендую для тых, хто жадае пасядзець як прыдурак пагаварыць па латыні, таму што вам прыйдзецца амаль... Вам будзе прасцей, калі вы будзеце прайзнасіць усю латынь, якую вы пішаце. Даволі упоратая гульня, прыкалдасная. Рэкамендую. Але гэта на потым, я можа нават яе пастрымлю нейкі пэўны момант. Я там не вельмі далёка забраўся ў яе. Кайфы якія. Мне спадабалася. Яшчэ нейкія кнігі запісаў. Блок схемы злева намаляваная. Кайфы. Бавария. Священная Римская империя. Апреля 1518 года. Вы бачите, не апрель, ну просто April. Я забиваю. Мастак спить. Розум мастака. И Абант сказал мне: Андреас,
Я не жадаю так варыянт адказу. Я не жадаю, каб ты перашкаджаў сёстрам у бібліятэцы. Другі варыянт. Я жадаю, каб ты скончыў камісію до конца гэтага месяца. Трэцяе. Калі ласка, размаўляй з братам П'еро як мага менш. Давайте я жадаю каб ты перашкаджаў сёстрам у бібліятэцы як мага не перашкаджаў сёстрам у бібліятэцы. Давай так. Зноў за д'ябальскую працу заняўся. Д'ябальскай працай заняўся. Не падштурхоўвай яго. Гэта, там імёны яшчэ сверху напісаны. Сакрат. Devotion мне... Я думаю, што мне спатрэбіцца... Аўтаперакладач мне дапаможа. Просто за шрифтоў. Я жадаю крутыя шрифты, але тлумачальным перакладчыкам хоць нейкім трэба будзе карыстацца. Зараз я Google сабе трохі адчыню. Devotion. Як вам? Адданасць. Не вельмі. Таксама. Самаадданасць, адданасць не зусім удалыя словы. Але што ёсць? Адданасць сваёй працы можа прынесці задавальненне розуму лепей, чым яны больш, чым прынясе твайму целу. Ёсць такая думка Сакрата. А вроде ж неяк працаваў. Хутчэй ўсё працаваў можа, але будзе складаненька. То бок не будзе... Я хутчэй перакладу самастойна і пайду ў Google, чым просто, там некае слово падгледзець. Паглядзім, наколькі складана будзе. Святы Гробіан. Добра, ось гэты шут. Я не ведаю, як скамарох. Джокер. Жалтаўнік. Не, нешта. Не перакладаю. Так. Мне альбо патрэбна праводзіць больш са сваімі цудоўнымі каханамі, альбо навучыцца працаваць, як Сакрат прапануе. Як ты адкажаш аббат? Аббат — это... аббат? Як ён? Настоятель галоўны у Эббей. Зараз я адразу аббатства. Добра. Настоятелю аббатства, а не Abbot in Abbey. Добра. Як ты адкажаш настоятелю, Андрэас? Я выбачуся і скажу, я буду больш разумны. Можна сказаць, гэта не моя... Я не павінны ў тым, што Гасподзь зрабіў мяне такім прыгожым. Трэцяе, я ігнарую яго. У гэтым і сэнс майго камента. І праігнараваў яго камент. Выбачаюся і скажу, што я буду больш разумным. Я больше не буду трапляць на вочы. Неблага. Альбо я не павінны ў тым, што Гасподзь зрабіў мяне такім прыгожым. Давайте пагналі па гэтаму. Святы Гробіан задаволены. Мяне немагчыма пераносіць. Я не паглядзеў, якое імя ў жанчыны. Сакрат. На жаль, гэтая хрысціянская вера бачыць пажаданні менш favorable. Менш спрыяльна, чым у мой час. Так. Сакрат, шмат чаго змянілася. Магчыма, гэтае жаданне... Пайшлі. Я паспрабую аўтаматычны перакладчык. Нічога не абяцаю. Але гэта нешта ўжо занадта. У прынцыпе, чаго я чакаў? Яны павінны ўсе гаварыць стараангельскай нейкай увогуле. Зараз не стараангельская, але магло бы быць і горш. Так, аўтаперакладчык проста не разумее, пра што гаворка. Можа, на больш простым шрифце яно і зразумее, а на гэтым не. Магчыма, гэта... Не, вось, атрымалася. Магчыма, гэтая туга па табе выхавае іх большае шанаванне прыгажосці. Я не разумею ўсё роўна, што ён мае на ўвазе. Пасля перакладу. Так, Андрэас, паспрабуй гэта ў наступны раз сказаць гэта настоятелю. Прэстар Джон, вось гэты ў цэнтры сядзіць нейкі галоўны. Не гледзяш на дзеянне настоятеля,
А украінскай лакалізацыі няма, ці табе шрыфты падабаюцца? Няма украінскай лакалізацыі. Ёсць расейская, але гэта не наш шлях. Так. Нягледзячы на слова абата, табе патрэбна трымацца. Хутка ты скончыш адначасова і працу настаяцеля, і таксама сваю самую найлепшую працу. Я не ведаю, як мастерпіс, гэта па тыпу шэдэўр, вось. Ну, добра. А пасля гэтага вы вяртаецеся ў Нюрнберг, дзе вы ажаніцеся, і вашае новае жыццё, як майстра, будзе чакаць вас. Можна націснуць і паглядзець, вау, прыгожа, Нюрнберг. Вольны імперскі горад свяшчэннай рымскай імперыі, галоўны гандлёвы цэнтр і горад мастацтв, уключаючых яшчэ друкаванне. Няблага. Мне падаецца, я, можа, прапусціў яшчэ нешта. Там быў нешта падсвечвалася па тыпу Гасподзь, мне падаецца, падсвечваўся. Добра. Ажаніцца на кімсьці, так, ажаніцца на кімсьці, каго ты ніколі не сустракаў. Ну, далёка ад ідэала. Гэта гаворыць Беатріса, я не ведаю, хто гэта такая. Сократ. Ну, альтэрнатыва — гэта стаць філосафам. О, Джизус. Я магу націскаць на Джизуса? Мне трэба, цікава. О, Джизус, я так і буду гаварыць. Калі табе патрэбна абавязкова жаніцца, яна ж прыгожая, як мінімум, так? Джизус. Не магу націснуць на Джизуса. Гэта тое, што сказаў мой брат у лісце. Але ён, магчыма, можа, проста спрабуе мяне падтрымаць. Другой кавалак. Другой варыянт. Маленькі партрэт, які яны даслалі мне, быў прыгожы. Але мастакі могуць быць і тымі яшчэ хлусамі. Не хлусамі, а як яны? Тыя, хто лісціўцамі, можа так перакласці? Лісліўцамі, вось. О, хто ведае, я раблю гэта не для гэтага, трэці варыянт. Джизус неяк пратрымаецца. Так, мой брат даслаў у лісце, я вось гэта выбяраў. О, гэта зараз ужо даволі позна. Кола часу не спыняецца ні для кого, Андрэас. Хутчэй за ўсё табе... Я баюся, табе патрэбна пакінуць нас. Выбачце, ваша вялікасць, Majesty, ваше величество, ваше спадарство, вялікасць. Ці наведаеш нас зноў хутка? Спадзяюся, але я не кантралюю гэта, ваша вялікасць. Другое, я не ведаю, ваша вялікасць. Трэцяе, ну, я не заўсёды магу марыць аб гэтым месцы, ваша вялікасць. Так, спадзяюся, але гэта не пад маім кантролем, ваша вялікасць. Як і шмат рэчаў. Вер у Провідэнс. Провідэнс гэта, на жаль, ніяк не падкрэсліваецца, гэта ж па тыпу проста провід, як па тыпу будучае. Ну ладно. Гробіан, калі ласка, давядзі Андрэаса бяспечна дадому. Абавязкова, ваша вялікасць. До наступнай сустрэчы, Андрэас. До наступнай сустрэчы, ваша вялікасць. Не заўважай нейкай увагі на іншых дурняў, Андрэас. Я ніколі не заўважаю. Ау. Як мінімум да таго моманту, пакуль яны не перастануць наступаць мне на ногі. Глядзі, куды ходзіш. Так. Яны дурні, Андрэас. Няма сэнсу ў тым, каб навучыць іх чамусьці.
Я ведаю, што стары Джон жадае, каб ты пратрымаўся, вытрымаў усё гаўно настаяцеля. Але ў гэты раз я бяру цябе дадому, і ў мяне ёсць што сказаць. Я ўжо гэта не ўпэўнены, як перакласці. Рэакт гэта ўвогуле па тыпу у абносках чалавек, але дазволіць камусьці... не дазваляе яму кіраваць табой. Я не буду. Настоятель не будзе мяне, ну, па тыпу. Push me around, гэта якраз таки камандаваць мною. Ён проста спрабуе трымаць парадак у аббатстве. Я проста госць. Так. Госць, якога ён прывёў. Калі ён жадае твоёй працы, яму трэба прымаць цябе такога, якога ты ёсць, якой ты ёсць. Маршрутка раніцай. Ну, прыкладна так. Зноў наступілі на нагу. Мне падабаецца, што там нават чарнілы трошачкі навокал такія разбрызганыя. Не маглі б вы, калі ласка, і зноў на нагу. Я здаюся. Калі ласка, Гробін, забяры мяне дадому. Як ты пажадаеш, Андрэас? Добрай раніцы, Урсула. Мне падабаюцца гэтыя шрифты. Добрай раніцы... Ну, па тыпу... Як яно? Невыразна гаворыць. Добрай раніцы. Яна не можа нават выгаварыць слова Андрэас. Таму яна гумой андур. Час падымацца. Першая частка. Барон. 1518 год. Апрель. Не апрель. Красавік. Так. Журнал. Націскаем на журнал, каб паглядзець на квест. Блін, кайфы, які ж стыль. Так, яшчэ некалькі старонак. Раніца 6 раніцы. Наступны дзень, наступныя некалькі старонак для аббатства і, магчыма, трошкі для мяне. І мне патрэбна... Мне трэба абысці горад і дайсці да аббатства, так што каб я мог пачаць працаваць у скрыпторыуме. Добра. Экс-лібрис. Андрэас Маляр. 1518 год. Нюрнберг. Мапы. Тессинг. Я не ведаю, что это такое. Outer тессинг. Это, я так разумею, Greater тессинг. Что такое тессинг? Погуглим. Тессинг. Тасаванне. Не дапамагае. Нейкія тэрміны, я так разумею. Мапа аббатства. Еўропа. Ну гэта мясцовіць. Я думаў, мы у гэтым самым, у Нюрнбергу. О, мы вось тут знаходзімся, так? Так. Ферма Гертнера. Кайфы. І давайте яшчэ мапу трошки пагляджу, што у нас тут ёсць. Стары руднік. І вось тое, куды мне патрэбна, гэта да аббатства. Вось тут вось ёсць шлях, і аббатства вось он скрыпторыуму, які мне патрэбна. Тассинг гэта... Нюрнберг гэта тое месца, дзе мы нарадзіліся, а Тассинг гэта вось мясцовасць, я зразумеў зараз. Я просто думаў, што мы ўжо ў Нюрнбергу, але не. У Нюрнберг мы вяртаемся. Усё мае сэнс. Аугсбург, Тольц, Міттенвальд, Інсбрук, Кемптен, вось гэта ўсё навокала, і мы ў гэтым Тассингу. Добра, я плюс-мінус разабраўся. Людзі. Брат П'ера из Вероны. Мастак из Керсау аббатства, из аббатства Керсау. Я не упомню, что я правильно читаю, бо шрифт хоть круты, але я вот читать складана.
Вядомы за яго дабрыню і дапаможную натуру. Брат П'еро таксама яшчэ паважаны майстар мастак, не мастак, а той, хто фарбуе. Я не ўпэўнены. Майстар па фарбам, спецыялізуючыся ў працы над незвычайнымі колерамі. Урсула Гертнейрін, дачка Пітера і Клары, паўдачка, я не ведаю, як гэта ўвогуле мае сэнс, паўдачка Евы і вялікага Йорга. Хто бы гэта не быў. Добра, ласарык. Про Нюрнберг, усё добра. Ну, можна зачыняць. Вяртаемся да мясцовасці. Кнігі. Каб вы разумелі, мы зараз просто патонем ува ўсіх надпісах, якія тут будуць, таму што мне цікава ўсё, што тут навокал. Блін, я нават не паспеў прачытаць. Пікатрікс, ключ Саламона, Гіпатрон, ранейшы Ферэнк працягвае даваць мне кнігі, каб пачытаць. Хто такі Ферэнк? Пачакай-ка. Гэта вось ён. Ферэнк. Добра. Будем читать книжки. Так, мы літаральна гэтым будем займацца. Мне трэба прыбрацца тут. Добра, прыбярыся як-небудзь. Пайсці ў ложак не. У дом Гертнера. А тут што ў нас? Тут жа было нешта, з'яўлялася. Гэта тое месца, куды я ўказаў ісці. Усё зразумеў. Пайшлі ў дом Гертнера. Вітаю, Урсула. Эндрипст. Я не зразумеў нават. Ну, добра. Пум-пум-пум-пум-пум. Што у нас тут? Клара. Добрай раніцы, Андрэас. Ты добра спаў? Даволі добра, дзякуй. Мне так прыемна гэта чуць. В любом выпадку я ведаю, што ты накіроўваешся ў аббатства, так што я тебе прыбрала для цябе, сабрала трошкі для цябе ежы. Захацелася пераглядзець The Secret of Kells? Не, дайце-ка момент, я спадзяюся, там тэкст не пойдзе далей. The Secret of Kells. Мне гэта нічога не гаварыць. Цікава. Мне падаецца, я бачыў дзесьці, але ніколі не глядзеў. Я дакладна сам не глядзеў. Я бачыў нейкія скріншоты, можа нейкія кавалкі нават гэтага мульта, але я не глядзеў. Так. Сыры і трошкі... Рознай ежы. Ожидаў спытаць цябе, ці далучышся ты да ужина у аббатстве. Ты хто такі? Нехта такі. Добра. Я не глядзеў, здаецца, нават на беларускай ёй. Магчыма. Не, я шмат чаго не гляджу. Я шмат чаго зараз не гляджу. Быў знаходзіцца ў аббатстве? Ну, я нават проста спыніўся ў аббатстве. Так. 10 каля ранку. Добра. Хто б такі не быў, я не ведаю. Яму гадоў 15, не здзіўлюся. Трымай, Андрэас. Гэта вельмі добра з твайго боку, я не ведаю. Мы бы сказалі зусім па-іншаму эту фразу. Ну ладно. Дзякуй вялікі. Майстер Андрэас, не маглі бы вы... не маглі бы вы... Не было бы гэта вялікай праблемай для вас, калі б вы заплацілі за наступны месяц, рэнту за наступны месяц сёння. І што калі мы падымем яго на 2 грошын, я не ўпэўнены, ці мае сэнс гэта перакладаць як грошай. Ну, давайте, няхай, грошан. Так.
тип толстой срэбранай манеты, зробленай у свяшчэннай рымскай імперыі. Грошы звычайна каштуе 12 фенінгаў і можа быць зроблены ў рознай каштоўнасці, то бок каштаваць у рознай колькасці. Шэлег. Блин, не, давайте я буду просто тое, што бачу, тое чытаю. Гэта будзе прасцей для мяне, асабіста такія тэрміны. Мне непрыемна пытаць такое, але мне так падабаецца. Вы бачылі гэта? То бок яна напісала, а потым выпраўляе памылку па тыпу зацірае. То бок, сам шрыфт вельмі гаворыць о характары яшчэ персонажа. Яна взяла вось по типу behind H написала и потом выправила ее, потому что неправильно написала не ту литеру. Так, мне неприемно об этом говорить, але мы не поспеваем выплатить усе податки аббатству. Мы уже на 2 месяца отстаем. Пітер вельмі турбуецца за гэтага. Вот зараз зноў. І замянілась там, як О написала, і потом выправила яго. Пітер яшчэ Пітер вельмі бянтэжыцца за гэта, нават больш, чым звычайна. Пітер Восін, добра. Я не запомню гэтых людзей усіх усё роўна. Адразу. Угу. Яшчэ думка нейкая з'явілася, але зараз я дагавару. Заўважна тады, чаму наш персанаж за таго, што ён па тыпу як друкар, просто я так разумею, майстар па перапіске кніг альбо нешта такое. Чаму ён так піша? Ён спачатку піша толькі форму літары і толькі потым яе запаўняе. То бок ён спачатку робіць, ўсё, што мы чытаем, ён спачатку робіць нейкі контур, а потым яго ўжо запаўняе. Дзе шабачка? Якая шабачка? Я нешта пропустил. У нас есть некая думка. Давайте-ка натиснем ее. Я не упэўнены, як адказаць на гэта. Угу. Я не павінен быў аплаціць гэтую рэнту да пачатку траўня. І вось у нашай галаве гэтыя 3 персанажы. Забыўся, як Вікторыя, мне падаецца, жанчына. Сакрат і Дурань. Я таксама не памятаю, яго імя. Там был дзе Пітер был. Добра, я, на жаль, пропустил. Будь добрым, Андрэас. Ты можаш патраціць трошкі грошай, і гэта дапаможа ім. Сакрат. Табе трэба прыняць consequences. Давайте, я лепей буду... Менш, каб напружваць сябе, я лепей буду гэта перакладаць на думку... consequences. Наступствы, мне падаецца. Наступствы, так, правильный пераклад. Наступствы бяздзеяння. Табе трэба падумаць о наступствах твайго бяздзеяння. І дурань. Што гэта за гаўно? Яны што, не плацяць падаткі кожны год? Чаму гэта твоя праблема? Давайте послухаем, мы послухали их меркаванне. Давайте-ка натисну на Сократа, я не ведаю, потому что, мы пачулі усе 3 варианты. Давайте послухаем, что скажа Сократ, потому что я не зусім ведаю, что он мае на увазе под бяздзеяннем. Ты не обязаны платить. Нават Сократ там помылку выправил. Ты не абавязан плаціць, але гертнеры будуць пакутваць ад гэтага. Я жадаю дапамагчы ім, але я не жадаю, каб мной проста карысталіся. Давайте заплатім. Я так разумею, мы даволі файны такі, скажем так, чалавек, у якога ёсць грош. Мне бы ведаць, колькі у меня грошай ёсць. Грошен, вы бачите, не грошей, а грошен. Я не могу нічога абяцаць. Давайте дапаможем. Вядома, ніякіх праблемаў. Мы же не жадаем, каб Пітер страціў... Яна там выкарыстоўвала фразу, што калі ён бянтэжыцца, пра Пітера, яна гаворыць, што ён страчвае валасы за гэтага. І мы жартуем на тэму таго, што мы же не жадаем, каб ён страціў яшчэ яго бясцэнных валос. Гэта вось зараз цікава было. Яна піша сваім звычайным шрыфтом. Спачатку напісала ўсе літары,
усе до конца сваім гэтым стылем, і толькі потым выпісала асабіста слова Господь, то бок трошки іншым, больш падкрэслена і больш асцярожна, больш акуратна, у адрозненне ад астатніх. Прыемна. Так, дзякуй Божа, Андрэас, і няхай святы Люк будзе назіраць за табой сёння. Святы Люк, ты хто такі? Святы Люк, хрысціянскі евангеліст і як гэта, патрон, заступнік, вось, і заступнік святых, святы заступнік мастакоў і дактароў, часцей за ўсё паказаны як крылаты бык. Добра. Гаворачы аб святым Люке, як твой шэдэўр сёння? Ужо прайшло 2 месяцы, не так ли? Павольна, на жаль. Большасць маіх дзён я праводжу, выконваючы розную працу для аббатства. Толькі падчас Divine Office, свяшчэнныя офісы, не памятаю зараз, што маць на ўвазе, зараз націснем і паглядзім. Які прайер, таксама, вось гэта слово, вы ведаеце, як перакладаецца. Гэта, прайер, гэта па тыпу перад да чагосьці, але, мне стандартныя перакладчыкі нічога не падказваюць. Мне падаецца, як першы. Першы ферэнц дазваляе мне працаваць над маім шэдэўрам. Прыор. А што гэта такое? Па тыпу, у святым сэнсе, па тыпу, сярод гэтых. Я так разумею, гэта як сан нейкі. Ён так і перакладаецца, прыор? Просто я не разбіраюся, мне ўвогуле гэта... Я такі настаяцель аббатства ўжо складаненька. Divine Office. Так, часы, калі яны моляцца. Вось, добра. Служба. Свяшчэнная служба. Вось што Divine Office азначае на ангельскай. Монахі і монахіні моляцца разам 7 разоў у дзень і 1 раз уначы, як сказана па правілу святога Бенедикта. Добра. Пасада такая, прыор. Ага, добра, я не ведаў. Мне яе ўпершыню чуў. Зразумелае абмежаванне, але гэта вельмі запавольвае. Савет горада не патрабуе, каб гэта было шэдэўрам, але я раблю гэта ў асноўным, каб паказаць кліентам і для сябе самога. І так, калі я скончу, я вяртаюся да Нюрнберга, дзе я ажанюся і адчыню сваю майстэрню. З Нюрнберга ва ўніверсітэт і зараз падарожнічаць па сусвету як мастак. Што ў цябе, якое цудоўнае жыццё чакае цябе наперадзе, майстар Андрэас? Так, я спадзяюся, яно... Так, гэта, мне падаецца, я адчуваю, як я пачынаю новую главу ў сваім жыцці. Пасля нейкага падарожжа. Магчыма, гэта пужаюча, пачынаць усё з самага пачатку. Гэта так, але я ведаю, але зараз я жадаю, я ведаю, што я жадаю рабіць. Гэта запомніць. Не тое, каб шмат людзей, шмат вялікай колькасці людзей атрымліваецца вырашыць гэта. Ага, прыёр гэта адмін манастыра. Добра. Ён за серверамі там даглядае, альбо як гэта працуе? Якога сэнсу адмін ён там? Вядома, што не кожны ў Тасінгу, гэта в нашай мясцовасці. У любым выпадку, я не жадаю...
Я нічога не ведаю пра мастацтва, але я бачыла ваши малюнкі, зарысоўкі. Яны такі прыгожыя, ваши прыгожыя зарысоўкі у вашай маленькай кнізе. Ваши шэдэўры, магчыма быць, магчыма, wonderful. Блин, такі простыя словы часта для перакладу. Я увогуле здзіўлены, што мне атрымліваецца проста перакладаць зараз, таму што раней гэта было немагчыма. Зараз плюс-мінус мяне Planescape Torment падрыхтаваў на гэта. Магчыма, вашы шэдэўр будзе выдатным. У сэнсе кіраўнік. Ну добра, ну амаль за серверамі, за алтарамі, каб своечасова аднаўляліся. Вось-вось. А бывае, усе бачылі навіну, як Windows ляснуўся там шмат дзе. Вось што бывае, калі у вас адміна няма, правильно? У вас ёсць адмін за алтарамі, вось і алтары своечасова аднаўляюцца і не падаюць. Так, ён хутка будзе такім. Цяжкая праца правядзе вас скрозь увесь шлях. Гэта тое, што гаварыў мой тата. Божа, супакой яго душу, я не помню нават як перакласці. А зараз мне трэба вяртацца да сваёй працы. Добрага вам дня ў абацтве, Андрэас, і пабачымся пасля Весперс. Што такое Весперс? Монастик. Что такое монастик? Блин, монастик. Монастырский? Ага, окей, монастский. Монастырская гадзіна. Час заходу сонца. Адна з галоўных гадзін для таго, каб памаліцца. І пасля гэтага скончваецца сапар. Сапар гэта па тыпу як паесць, але вячэрай. Але у манастырах, мне падаецца, нават сваё слова для гэтага ёсць. Не буду перакладаць ужо, па тыпу вячэра і вячэра для раз'ем. Не сёння, але дзякуй вам. Клаус Друкер прапанаваў мне прыйсці да яго на вячэру. Можа яны проста вячэру сапар выкарыстоўваюць як просто таму, што сярэднявечча. Зноў нейкі твар, добра. Вядома. Калі ласка, перадайце яму вітанкі. Так, from us. Калі ласка, перадайце яму нашы вітанні ад друкера. Друкерам ад нас. Вось. Добра, пабачымся яшчэ, Клара. Пум-пум-пум-пум. Давайте-ка зайдем у наш гласарик. Мне падаецца, ён рэзка папоўніўся людзьмі. Нам надалі адразу шмат персонажаў. Клара Гертнерин. Другая жонка Пітера Гертнера. Маці Урсулы. Вядома за сваю дабрыню і яе клопаты за здароўе свайго мужа. Клаус Друкер. Клаус Друкер гэта друкар у Тасінгу. Муж сваёй жонкі, як бы гэта дзіўна не гучала, але так і напісана. Сваёй жонкі Марія і... Марія... Я не разумею гэта. Mary and father to Berthold. Хто такі Berthold? Ну добра, пропустим, я это просто пропускаю гэты сказ. Таксама Тасінг хоць Тасінг і з'яўляецца незвычайным месцам для друкарства, ён гандлюе з пілігрымамі і іншымі падарожнікамі з імперскай дарогі. Ева Гертнерин, дачка Пітера Гертнера і яго папярэдняй жонкі Крысціны. Ева была raised by, як гэта, по тыпу просто гэта гучыць дрэнна. Выхавана сваім братам і татам. Добра. Пра гэтага праера мы ўжо чыталі. Отто Зінерман. Гарадскі... Як ён? Карпентер.
Як ты, Карпентер? Цясляр. Вось. Гарадскі цясляр і сын Оло Отто, хто бы гэта ні быў, яшчэ не з'яўляўся. Вядомы за яго нелюбоў да абацтва, у асабістасці айца Герната. Пітер Гертнер. Так. Гэта ўсё было. Мы... Ага, пачакайце-ка, не, вось гэта Пітера Гертнера мы не чыталі. Prior Ference of Pex. Пачакайце-ка, я ж... неяк, мне падаецца, рэзка перасунуліся... не прачытаў пра Прайера ўсё яшчэ. Prior Ference of Pex. Спачатку з Венгрыі. Ference, Prior, Prior. Так, правильно? Prior. Прыер з абацтва Керсау і адказны за скрыпторыум. Вядомы за яго зацікаўленасць у эзотэрычных кніжках. Добра. І вось Пітер Гертнер, муж Клары, тата Біг Йорга, я не з'яўляўся, Евы і Урсулы. Вядомы за яго як это, характар, яго нелюбоў да абацтва і Ленхарда Мюллера. Зноў жа мы не ведаем, хто такой Ленхард Мюллер. Не халерным персонажам. Гэта першыя... Колькі мы? Мы 40... Ну ладно, першыя 10 хвілін мы яшчэ разбіраліся, просто глядзелі першыя застаўкі. Але мы 40 хвілін у гульні, а нам накідалі персонажаў просто каб здаць. Так, што у нас тут? Гэта... Добра. Мапа. Зразумеў. Зараз ўсё перагляджу, што ў мяне тут ёсць. Што гэта? Увогуле, гэта па тыпу як падсвяціць? Не? Як гэта працуе? Цікава, ладно. Можна там на ферму выйсці з Урсулай, няма аб чым. Пайшлі. Я запомнил Урсулу. Я прыкладам таксама. Толькі не говорите, што з кожным за ты. Дзякую вялікі, а то я ўжо напужаўся, што з кожным персонажам можна будзе паразмаўляць. Вы паглядзіце. Кашмар які. Мы толькі будзем выходзіць і размаўляць. Гэта вось муж усяго сямейства. Андрэас, вітаю. І ўсё, ён з намі размаўляць не жадае. Паворы Пітер. Усе пішуць, што характэрна, нягледзячы на розныя шрифты, усе пішуць Гасподь вельмі асцярожна і правільна. І чырвонымі гэтымі самымі чарніламі. Ён забыўся на наша імя. Так, Андрэас. Гэтае надвор'е было ужасным. Гэты горад зваліўся ў нейкае гаўно пасля, у параўнанні з маімі днямі. Гэта не зусім удалая фраза, але пераклаў як змог. Я не думаю, што жыхары горада могуць нешта шмат зрабіць з надвор'ем. Лепей вось гэта спытаем. Няўжо рэчы былі зусім па-іншаму, калі ты быў малады? Настолькі ж рознымі, як піва і сцаніна. Старое абацтва, стары настаятель не бянтэжыў нас наконт сваіх праблем. Ён быў не супраць, калі мы пакідалі трошкі перкта, я не ведаю, магчыма, нейкія паганскія... бог мясцовы, я не ведаю. Зараз паглядзім. Каб ён трымаў нябёсы чыстымі і надвор'е добрым. Перкта. Так, паганская багіня Альп. Звязаная з жывёламі і круцяшчымся вул, як ён. Вул, як ты перакладаешся? Поўсць, вось. І поўсцю. Яна ўсё яшчэ ўзгадваецца хрысціянамі ў Аўстрыі, Швейцарыі, Баварыі і Свабіі. Добра. А ты не будешь выправлять? Выправил, ты погляди-ка. Я, глядел просто на неправильную литеру, и он такой, хоп, переписал ее.
Маціяс ведаў, што Христос быў у нашых сэрцах нават калі белая ледзі, імя белой ледзі было на нашых вуснах. Я так разумею, белая ледзі гэта вось гэтая, уже забыўся, як называецца, паганская багіня. Царква забраніла ўсе ўзгадванні паганскіх багоў. Хворы Пітер. Так. Можна спытаць наконт святого Морыца. Хто такі святы Морыц? Святы Морыц. Блин, зноў вылетела з галавы. Патрон. Заступнік. Вось. Святы заступнік Тасінга. Легенда гаворыць, што ён быў народжаны ў Егіпце камандзірам рымскага легіёну, які перакінуўся ў хрысціянства. Яны ўсе былі марцірт. Што такое марцірт? Закатаваны. Ага, былі закатаваны за іх веру. Яго рука — гэта рэліквія ў святыні Керсау. Угу. Патрон і патрон, так таксама кажуць. Ну, мне падаецца, лепей я буду, калі ўжо магчымасць ёсць, я буду перакладаць, таму што чаму бы не, тут тэксту столькі, што яшчэ да гэтага самага далёка, да Planescape Torment, але ўсё ж такі. Тым больш, што ён па тыпу яшчэ стылёва тут усё. Я думаю, што святы Морыц бароніць Тасінг. Так, святы Саціо таксама, але хто ты думаеш браню яго да таго, як яны прыйшлі? Святы Саціо. Адзін з святых заступнікаў Тасінга. Саціо так быў мясцовым пейган, ну, па тыпу якраз такі нябожчыкам. Нябожчыкам, хто перакінуўся ў хрысціянства і цудоўна дапамог святому Морыцу, салдатам святого Морыца ежай і у самы пік зімы. Ён быў закатаваны за яго дзеянне. Добра, тут няблага. Тут, калі што, зразу закатаваны. Святыя былі не першымі, хто назіралі за Тасінгам. Мой тата ведаў гэта. Стары Раннінг Кемпер ведаў гэта. Раннінг Кемпер — папярэдні муж Аттіліі. Добра, каб такая не была. Гэты гаўнюк-настаўнік можа... Вось, магчыма, яму гэта не падабаецца, але некаторыя з нас усё яшчэ... ўсё яшчэ трымаюць традыцыі жывымі. Як старая удава Аттілія. Так, яна заўсёды вешае на дзверы лаванду, каб адпудзіць прывідаў. Духаў, хутчэй. Нават калі гэта не дапамагае супраць духаў, і гэта яно прыемна пахне. Мне падаецца, магчыма. Я просто ведаю, што яно дапамагае супраць прывідаў, ведзьм і яшчэ чагось. І кашляе. Не трэба ісці. Добра. Божа благослові цябе. Добра. Хворы Пітер. Опа. Добрый Биг Йорк. Ну вось, там узгадывали Біга Йорга. Добрай раніцы, Андрэас. Добрай раніцы, Біг Йорк. Як справа? Ты не працуеш? Просто адпачываю трошки. Тата ўсё яшчэ ў полі. Ён ударыў вялікі камень плугам, і гэта... І мне заняло, божа ведае, колькі часу, каб выцягнуць яго. Плоў, гэта плуг, я ж спадзяюся, а то я зараз прыдумваю. Плуг, так, усё правильно. Ты накіроўваешся ў аббацтва? У кожны дзень, акрамя нядзелі. Так. Дзякуй Богу за нядзелі. Пахне як, быццам бы набліжаецца навальніца. Пахне як свежы альпійскі ветер, свежае альпійскае паветра. Ты занадта шмат падарожнічаў.
Дзе ты сустрэў Вандер'яр перад тым, як прыйшоў у Тассінг? Што такое Вандер'яр? Гады падарожжа, падчас якіх падарожнічае, як это, ну, падарожнічаючыя мастакі альбо рамесленнікі падарожнічаюць па far and wide, далёка і ў розных, карці, далёка і шмат дзе падарожнічаюць, каб палепшыць свае навыкі. Што ў коткі на спіне? Дзе котка? Чакай, адчыняем зноў. Гэта, мне трэба больш заўважаць, што тут намалявана, таму што я на тэксце супер сканцэнтраваны. Гэта звычайныя тыхдыкі. Гэта так і выглядае. Ну, увечары, калі яны носяцца, яны ж як на ракетным паліве. Звычайная справа. Так, абіраеце бэкграунд. Базіль. Андрэас ведае трошкі італьянскага і французскага і можа разумець некаторыя культурныя асабістасці Базіля каля Берна, Цюріха і Фрейбурга. Ніжнія краіны. Андрэас ведае трошкі доч і французскага. Доч гэта нідерландскі. І можа разумець некаторыя культурныя асабістасці Антверпа, Брюга і Гента. І Італія. Андрэас ведае італьянскі, трошкі грэчаска, і можа разумець культурныя асабістасці Флорэнцыі, Венецыі і Мілана. Гэта дэтэктыў? Магчыма, я не ведаю. Я думаў, што гэта дэтэктыў. Вось, пакуль што ў нас толькі проста чытаем прыгожа намаляваныя, глядзім на прыгожа намаляваныя малюнкі і абіраем сабе літаральна гісторыю нашага персанажа. Давайте Базіль. Трошки італьянскага, трошки французскага. І будзем разумець... Не, мне падаецца доч і фрэнч. Мне просто нішто з гэтага не блізка, таму я не ведаю. У мяне ёсць сябр з Нідерландаў, можна ўзяць яго. Базель. Базель, а што там? Базель мы будзем ведаць трошки італьянскага і французскага, і можа будзем ведаць асабістасці Базеля і наваколіцы Берна, Цюріха і Фрейбурга. Швейцарыя, Нідерланды і Італія. Ну, тут трошки па-іншаму. Каб Швейцарыя была... не, пачакайце-ка, дзе тут Швейцарыя? Ну, в прынцыпе, так, яно. Берн, Цюріх і Фрейбург. Так. І дэтэктыў, і РПГ, і адвенчура. Усё адразу. Мне падабаецца стыль. Вось што дакладна, яна стылёвая, прыемная, і мне вельмі падабаецца, як яны са шрифтамі тут гуляюцца. Вось. Адзін стварыць персонажа. Гэта, мне падаецца, мы яшчэ не ствараем яго. Ну, давайте Базель. Гэта вельмі важны выбар, таму я павінен яшчэ і націскаць і доўга. Альбо не. Мне без розніцы, дзе яно. Я зноў жа, мне гэтыя мясцовасці не вельмі блізкія. Мне трошкі цікава, можа быць, нізкія краіны, чамусьці ён так называецца. Таму што мне сябар, вось, я гаварыў, ён з Нідерландаў. Вось. Не, у Швейцарыі так сам... Не, ну там знаёмы ездзіць толькі ў Швейцарыю часу. Нічога мне не гаворыць. Давайте Базель. У Швейцарыі, Базель у асноўным. Нідерланды прыкладаюцца літаральна як ніжнія землі. Не ведаў. Швейцарскі паветра, магчыма, адрозніваецца. Правядзі ў гэтых гарах дастаткова часу, і ты зразумееш, калі набліжаецца навальніца. Як думаеш, колькі часу гэта займе? 10, магчыма, 15 гадоў? Мне падаецца, у мяне няма столькі часу, Біг-Йорк. І што ж ты там столькі часу патраціў у Швейцарыі? Акрамя мастацтва я маю на ўвазе. Гэта змяя? Ну, тут ёсць куры. Чым мы... далей. Чым мы займаліся? Геданіст. Андрэас шукаў задавальнення, куды бы ён не пайшоў. Ён надзвычайна сацыяльны і даволі дасведчаны ва ўсіх задавальняючых асабістасцях сусвета. Рамесленнік.
Андрэас жыў працай і патраціў увесь свой час на мастацтва. Кніжны чэрвь. Андрэас патраціў больш свайго непрацоўнага часу у пошуках і чытанні розных кніг, да якіх ён толькі мог дацягнуцца. Рапскаліон. Мне тут патрэбіцца перакладчык. Рапскаліон. Я не ўпэўнены, як гэта. Я не ўпэўнены, як гэта перакласці. Карацей, задзіра. Андрэас быў вядомы тым, што ён заўсёды аказваўся ў розных схемах, пранках і мелкіх злачынствах і таксама бойках на кулаках. І яшчэ бізнесмен. Андрэас патраціў большую частку свайго часу на прасоўванне сябе любімага, аптымізуючы расходы, свае бізнес-расходы, укладаючы грошы і балансіруе сваю бухгалтэрыю. Ну, вялікі выбар. У чым мы разбіраліся больш за ўсё? Мне падаецца, трэба нават галасаванне. І тут я ўжо трошкі сябе страціў. Я бы, можа, узяў бы альбо рамесленніка, альбо кніжнага чарвя. У манашках. А манашкі гэта геданісты, мне падаецца. Альбо што? Альбо гэта бізнесмен. Гэта з якога боку паглядзець. Чарвя абіраем. Добра, абіраем чарвя. Мать змея. Так, в асноўным чытаў і размаўляў о кнігах. Мне ніколі гэтага не хапае. Базэлі — гэта велічэзны цэнтр для мастакоў, для вудка, гэтага, які выразаюць па дрэву, я не ўпэўнены. Таксама як цесляр, толькі... Базэль націск на першы склад. Окей, добра. Так, месца для мастакоў і друкароў. І кнігі, якія яны робяць, гэта скарб, кожная з іх. Я не ведаў, што кнігі так важны для цябе. Я бачыў Біблію Айца Томаса і яшчэ некалькі яго кніг. Але я не той, каб чытаў шмат. Томас. Добра, новы персонаж. Там ёсць нейкія упоратыя малюнкі? Вось гэта цікавы малюнак справа. Нейкая дупа з тварам на нагах. У любом выпадку мне трэба ісці. Пітер. Йорк, ходь сюды. Тата ўжо паводзіць сябе так, быццам бы я тут вельмі доўга затрымліваюся. Але нягледзячы на тое, што я патраціў столькі спасілкаў, каб дастаць гэты камень. Пабачымся пазней, Андрэас. Бывай. Атрымліваецца, мы тут ужо агледзелі. Я магу праз правы бок выйсці? Бо гэта не варыянт. Тут не дазваляюць. Добра, выбіраемся праз сюль. Это мы ўжо адразу нас тэлепартнулі ў горад, дайце-ка я на мапу пагляджу. Так, гэта мы... Не, пачакайце-ка. Да ферм. Можна да ферм, калі ласка, паказаць? Ферма Геркнера, вось тут яна была, і адразу нас тэлепартнулі ў цэнтр горада. У цэнтр горада. Пум-пум. Блин, колькі тут размаўляць. Ё-маё. Ой, может, мы тут прыйшлі. Мартин, калі ласка, ты можешь дапамагчы мне тут? Что ты ожидаешь от мяне? Я гляджу на іх. Мне так падабаецца, як памылкі гэтыя выпраўляюцца па тыпу.
Я написал техм, а потом зем. Все ж таки выправил. Что ты же от меня ожидаешь? Я за ими назираю. Это выглядає вельми подобно на то, як ти просто стоїш і нічого не робиш. Мартін, во ім'я усього святого, будь ласка, допоможи своєму кузену. Добрий ранець, Андреас. Вибач нас. Одна з реєк з плота упала, і усе, як вони, блін. У мене такі прості слова, овечки. Ось. А усі овечки почали перескокувати проти його. Ці повинен я прапанаваць дапамагчы? Зараз зноў гэта з'явіцца. Сократ думае, магчыма, дапамагаць іншым, таксама дапамагае нам. Яно дазваляе нам адчуваць сябе карысным і атрымліваць задавальненне ад нашай працы. І дурань. Гэта ідыёт Мартин павінен сам нам дапамагаць. Пакрычы на яго, напужай яго. Каго ж мы паслухаем? Давайте Сократа слухаць пакуль. З іншага боку, я ўсё яшчэ не ведаю нічога аб авечках, і я просто буду ім перашкаджаць. Мартин, ідыёт, ты жадаеш ім дапамагчы? Такое сабе знаёмства з Мартином. Ну, давайте. Є што-небудзь, чым я магу дапамагчы? Ты дагэтуль даглядаў за авечкамі? Разумна. О, паглядзі. Нешта адбываецца каля дома Стенауэра. Я не ведаю яшчэ пакуль, хто гэта такі. Хто гэта на коне? Выглядае багатым. Я не ведаю, Мартин, але... Earful. Але Лаки... Что такое Earful? Earful. Ну, не кроме вушастого. Вуховато. Не, given him. Это устойчивый вырос. Given him. And... Не ведаю, перакладчик не дапамагае. Хутчэй за ўсё... Паглядзім, зараз разбярэмся з кантэкста. Лакі нешта яму там робіць. Я ніколі... О, господи, я не бачыў Ланькі такім разлаваным з таго моманту, як Пітер і Клара пасля... Блин, словы, это будзе складаненька. Я не бачыла яго такім ворктап. Пачакайце-ка, ворктап гэта не разлаваны. Ворктап гэта... Ворктап. Да не, блин. Мне патрэбны слоўнік яшчэ... Не, злы. Разлаваны, альбо... Просто, ну, у такім стане. Чытай анатацыю ці ругае. Дзякуй вялікі. Я не бачыла Лакі такім разлаваным пасля вяселля Пітера і Клары, калі Йохан спусціў з яго штаны. Добра. Усе гэтыя персонажы. Блин, капец. Просто жесть персонажаў. Пітер і Клара, гэта вось тыя, якія мяне прымаюць зараз у хаце. І Йохан, гэта той, хто зняў штаны з Лакі. Запомніце, усе запамінаеце, записывайце, калі ласка. Дзе каточки? Вы глядзіце, літаральна каточки. Управа ўнізе тут. О, слухайте, тут ёсць рэжым па тыпу агледзець гэта ўсё. Можна наблізіць нават. Кайфуй. Выбіў майму хлопцу двое зубоў. Ты не жадаеш адчуваць як гэта? Злосць Стоунмейсон. Гэта як ён? Тыя, хто працуюць з камянямі. Капец.
Стоунмейсон. Каменач. Что? Ну, добре. Мені Google Translate видав каменач. Мені подавалося інше слово існує. Ти думаєш, він з аристократів? Він виглядає вельми багатим. Каменщик, ось. Некий каменач, я не ведаю. Ну, я Google Translate використовую, тому нічого доброго я до этого не чекаю. Мартин, Криласка, не лезь не в свою справу, хоть раз. Что такое? Тетушка Хэдди, Бэдди, я не... имены. Криласка, поводьте себе нормально. Быццам бы у нас не хапае зараз справы, якую трэба рабіць. Быццам бы у нас не хапае праблем, можна прасцей перакласці. Андреас, калі ты не супраць подвинуть твою тонкое маленькое тело далей по дарозе, нам трэба взять под контроль усіх гэтых авечак. Добра, побачымся. Не працуй занадта шмат, Мартин, калі ласка. Отказ Мартина. Добра, я думаю, так проблем з гэтым не атрымаць. Так. Это яно значна малей. Это вось Эндрик Смит. Это яго каваль мясцовы, так разумею. Эндрис. О, Андреас. У самым вельмі своечасова. Ты не ждаеш мне дапамагчы? Я трошки спазняюся у аббатства. Абяцаю, гэта не будзе доўга. Наверное, не займеш шмат часу. Добра. Цудоўна. У мяне занадта шмат жалеза зараз у агню. Але калі дакладна падкову для коней. Я не разлічыў, колькі я паклаў унутр. І зараз мне патрэбна дапамога, альбо яны перагрэюцца, і мне ўжо не атрымаецца працаваць над металам. Так, калі ласка, возьми гэтую падкову. Пакладзі гарачую частку падковы на накавальню, і я удару яе сваім молотам. Добра. Дапамагаем кавалю. Працягваем дапамагаць кавалю. Добра, наступна. Добра. Хуткая праца. Дзякуй за дапамогу, Андрэас. Я не ведаю, што я думаў, калі я запіхнуў усё разам. Цудоўна было бы увогуле мець кагосьці, хто б дапамагаў мне тут кожны дзень. Ніколі не думалі аб апрэнціс, гэта па тыпу дапаможнікі, карацей. Я думаў, ніхто з хлопцаў у вёсцы не выглядае зацікаўленым. Паспрабуй яшчэ, я ўпэўнены, ты можаш упомніць Берта Друкера. Хто такі, Берт Друкер? Маленькі хлопчык неяк. І рапуха, мне падабаецца гэты рапух. Вось гэта. Яна кайфовая. Нават скриншот зроблю. Вось гэтая ўвогуле, што тут адбываецца. Клаус адарве мне галаву, калі я паспрабаваў гэта. У любым выпадку, не жадаю больш затрымліваць цябе. Побачымся, і от... Я побачу цябе і от у аббатстве. Пасявым доміку на вячэру. Бывай. Так, авечки не даюць нікуды ісці. Что тут у вас адбываецца? Я не могу падысці. Тут шлях адчыніўся, так разумею, уніз я таксама могу... Не могу пасці.
ва ўсе гэтыя месцы таксама. Ну, як туторыял, хутчэй нас водзіць зараз. Авечкамі паўсюль лакуць, шля. Клаус. Клаус друкар. Таму ён друкуе літаральна перад намі. Добрай раніцы, Андрэас. Як справы? Добрай раніцы, Клаус. Яшчэ адзін дзень у абанстве. Яшчэ некалькі гадзін, каб папрацаваць над маім шэдэўрам. Прыемна чуць. Усё яшчэ... Дрэнна прапячаталася ў яго нешта ў гэты раз. Усё яшчэ наведаеш нас на вячэру. Марі і Берт будуць шчаслівы цябе пабачыць. Марі і Берт. Добра. Мне падабаецца ён друкар, і ў яго, канкрэтна ў яго, адразу ўсё, проста ўвесь сказ. Астатнія пішуць, там, і па-рознаму запаўняюць па сваім стылі. А ён літаральна ўсё такое бух і адрукаваў. Табе трэба пабачыць гэтыя новыя... Woodcuts. Гэта, выразкі з дрэва. Але ж, можа, у іх ёсць нейкія... Woodcuts. Ксилографии. Альбо гравюра по древу, альбо ксилография. Что такое ксилография? Ксилография. Я зараз даведусь ад гэтай гульні. Дрэварыт, альбо ксилография. Гравюра на дрэве, у якой друкарская форма кліша выконваецца гравіраваннем драўлянай дошкі. Адрозніваюць абразны, гравіруюць дошкі падоўжнай распілоўкі, і тарцовы, гравіруюць дошкі папярочнай распілоўкі дрэварыт. З'явіўся ў пачатку 16 стагоддзя на тэрыторыі Беларусі. Гравюры, добра. Я так разумею, гэта вось яго проста выразаныя, каб оціскі рабіць у кнігадрукарстве. Як бы іх так называць? Гравюры, для гравюр, хутчэй за ўсё. Таму што ён гаворыць, паглядзі, табе патрэбна пабачыць гэтыя новыя гравюры, ксилографію, вось гэтай штукі, якія ў мяне ёсць для італьянскага выдання Ціля Улліншпігеля. Ціль Улліншпігель. Вядомы персанаж папулярнай кнігі 15 стагоддзя. Ціль гэта... Як ён? Пранкстар. Слово вылетело з галавы. Жартаўнік, карацей. Які бясконца паказвае недахопы і гіпакрытычнасць іншых. Ён таксама даволі дасведчаны у падмане людзей, каб яны панюхалі, пакраналі альбо з'елі яго экскрэменты. Жыве Фландры. Аматар розыгрышаў. Па тыпу, ёсць, як гэта... Ёсць тэрмін, калі персанаж з'яўляецца трыкстарам. Вось, трыкстар, мне падаецца, вось гэтае слово я шукаў. Я не ведаў, што айцец Томас дазваляе табе друкаваць кнігі на італьянскам. Андрэас, ён жа не настолькі... Супакойся, Андрэас, ён жа не настолькі жорсткі. Я ведаю, ён проста жадае абараніць людзей ад ерасі, баязні ведзьм, гісторыя падарожжы з трохі як гэта, questionable, тое, што падпадае пад пытанне, сумнеўных, вось, сумненных маральных устояў. Мне падабаецца трэця. Сумнеўна. Дзякуй вялікі. Так. У мяне ўвогуле, з-за таго, што шмат чаго перакладаць тут, я ўжо трошкі ламаюся, не глядзячы на тое, што... Мы нармальна так ужо стрымім, ужо гадзіну 15. Гісторыя сумнеўная. Я насамрэч не вельмі супраць. Няўжо? Да таго моманту, пакуль яны не становяцца ўжо зусім зашмат. Што, вячэра сёння? Пасля Весперс гэта нагадайце мне. Вось гэта гадзіна ў манахаў для мальбы ўвечары. Добра, вядома, сустрэнемся. Добра, я скажу Марыі і Берт, што ты прыйдзеш. Пабачымся.
Томас. Боже, благослови тебе, майстер Малер. Я спадзяюся, твой тыдзень праходзіць добра. Дзякуй, отец. Ён праходзіць даволі добра. Я зараз на шляху, каб падняцца на ўзгорак, каб працягнуць сваю працу. Добра, добра, Андрэас, ты не... ну, я такой не думаю, подумал, что неправильно прочитал, там помылка знову это их помылочки покидают. Добра, добра, Андрэас. Мне падаецца, я не бачыў у цябе на нядзельнай месе. Ты разумееш, як важна яна для твайго выратавання і каб ты атрымаў Holy Communion. Давайте-ка, каб ужо тэрміны гэтыя ўсе перакласці. Я сам навучуся столькі ўсяму Communion. Блин, я нешта, мне падаецца, пашкадую зараз. Еўхарыстыя. Эўхарыстыя. Святое прычасце, святая камунія. Добра, окей. Я усе гэтыя... Мне гэтыя тэрміны нічога не гавораць. Так, святое прычасце. Ось. Я вельмі затрымаўся у суботу. Я не жадаю спрачацца з ім наконт гэтага. Ось гэты персонажы ў нашай галаве. Не памятаю, як жанчыну клечуць. Ты дурня не памятаю, як клечуць. Жанчына як больш добрая, Сакрат больш лагічны, філасофскі, і дурань ёсць дурань. Няўжо прыходзіць у нядзелю у царкву будзе такой складанасцю? Не думай, што гэта ты робіш гэта для яго, думай аб тым, што ты гэта робіш для сябе. Сакрат. У чалавека ёсць шмат адказнасцяў. Отец Томас будзе можа ацаніць, як шмат ты дапамагаеш абацтву. Ну і дурань. Гэты мудак не можа заставіць нас прыйсці на месу. Няхай ідзе ў пекла. Давайте, ідзем за Сакратам. Але амаль усе ў горадзе працуюць шмат. У прынцыпе, нам Сакрат нічым не дапамог, ён дадаў нам толькі трэцюю рэпліку выдохнуць. Так, можна выбачыцца перад ім і сказаць, што мы доўга працавалі над скетчамі у суботу. Андрэас, гэта больш аб тваім поспехі ў жыцці. Есть яшчэ... О, божа мой! Які благословенны дзень, каб атрымаць такога незвычайнага... Як гэта, госця? Як візітар, той, хто прыходзіць у... Ну, у прынцыпе, госця, так. Майстар Малер, гэта Лоренц. Барон Ротвогеля. Добра. Вялікі лорд з вёсак каля Вормс. Вормс? Сур'ёзны чарві? Яшчэ чарві, вы паглядзіце. Ага, ён яшчэ круты горад, добра. Квітнеючы імперскі вольны горад у ўсходняй частцы імперыі. Заходняй частцы імперыі знаходзіцца каля ракі Райн. Вормс таксама быў чаго? Imperial Diets? Я не помню. Гэта ж діеты. О, паглядзіце, тут нейкі кот, які выблёўвае птушку. Мне патрэбна гэта. Яшчэ скриншот. Без розніцы, што там гавораць. Вормс, карацей, горад ёсць такі. Добра, прыемна сустрэць цябе, отец Томас. Вельмі прыемна, калі цябе добра ўспамінаюць. Я толькі ажадаў бы, каб усе вашыя суседзі былі такімі ветлівымі. Ну, так. Што прывяло на вас у наш невялічкі горад? Мая жонка і я вярталіся з падарожжа з Венецыі. Мы патрацілі некалькі дзён у Інсбруке, і там было даволі сумна. Занадта сумна нават. Інсбрук.
Сталіца аўстрыйскага як каунці. Каунт гэта па тыпу лорд, а як яго нет, каунт гэта не лорд, гэта як яны ж тытулы гэта карацей графства. Графства Тыроля і галоўны прыпынак на імперскай дарозе з аб'ядноўваючую Італію і Баварыю. Гэта найбліжэйшы вялікі горад да аббацтва Керсау і Тасенка, дзе мы зараз знаходзімся. Яшчэ вядома, што гэта было месца як яно па тыпу асуджэння ведзьм у 1485 годзе, то бок дзесьці 100-200 гадоў таму. І горад 2 ці 3 алімпіяд. Ні халеры ты ведаеш? Венецыя адна з найбольш вядомых рэпублік на італьянскім паўвостраве. Знаходзіцца на паўночным усходзе. Не ўсходзе, ён говорыць паўночна-заходнім узбярэжжа Адрыятычнага мора. Венецыя галоўны цэнтр камерцыі і мастацтва ў паўднёвай Еўропе. Окей. Маю на ўвазе, гэта было па дарозе, гэта было некалькі цудоўных камун. Has a certain charm. Не камуны, гэта зараз он выправіў. Гэта яно мае асабісты шарм, які як гэта звычайны для альпійскіх гарадоў, але ўсё месца было поўнае арыстакратыі і імперскай... Што такое дайет? Імперская діета. Ну, я не ведаю проста, як гэта перакладаць. Імперская дайет — гэта сабранне 3 калегій імперскіх дзяржаў свяшчэннай рымскай імперыі. Прынцы, электары, прынцэсы і графы і прадстаўнікі імперскіх гарадоў. Яны сустракаюцца, каб абмеркаваць важныя праблемы імперыі. Імператор, ён быў там? Вы бачылі яго? Толькі на момант. Але ён быў сядзеў, але ён тады сядзеў, каб яму зрабілі партрэт. Даволі прыемна. Я не жадаю... Так. Я не ждаў бянтэжыць яго і яго мастака. Чаму дайет сабраўся? Не ведаю, як гэта... Imperial Diet — гэта вышэйшы прадстаўнічы орган у імперыі. Як перакласці яго? Сейм? Сейм, просто у сейма ёсць па тыпу свае зборы. Навошта, у прынцыпе, падыходзіць як ідэя. Навошта сейм збіраўся? Табе няма аб чым бянтэжыцца. Аўстрыйскія рэчы, габсбургскія рэчы, сумная нават для арыстакратаў. Аўстрыйскі дом Габсбургаў кіраваў свяшчэннай рымскай імперыяй, пачынаючы з 1452 года, калі Фрэдэрык III быў каранаваным імператарам поп, як ён? The Pope. Як ён, слова вылятаюць. Рада парламент. Няблага. Не, каранаваны, як ён, папа рымскі, вось папа, мне просто поуп і the Pope і ўсё, я зламаўся. Папай рымскім Нікаласам IV у Рыме. Добра. Мая жонка жадала застацца трошкі даўжэй у Інсбруке, і я вырашыў паехаць наперад, каб наведаць Керсау. Я чуў, што отец Матіас памёр пасля майго апошняга наведвання, пасля майго апошняга візіта. У прынцыпе, чаму не? Отец Матіас, настоятель Керсау перад айцом Гернантам, быў паважаным сярод манахаў і манахій, таксама як сярод людзей Тасінга, вядомы за яго дабрыню і яго любоў да кніг. Мне падаецца, мы яго інфармацыю пра яго чулі.
Вялікая страта для аббацтва і для нас усіх. Сапраўды, па шчаслівым абставінам я недаўна прыйшоў сутыкнуўся з копіяй гісторыі Тасі, ну то бок гэтай мясцовасці, якую ён чытаў у наш апошні візіт, у мой апошні візіт. Гісторыя Тасі. Так, зборнік ранняй гісторыі Тасінга. Кірсау... Так. Папярэдні настоятель аббатства Кірсау, отец Матіус, меў копію. Барон Ратувелік прынёс яшчэ адну ў аббатства як падарунак. Рада, пераклад. Добра, дамовімся на радзе. Выправ, калі ласка, памылку. Я ўпэўнены, што гэта такога слова не існуе. Калі ласка, выправі, альбо я сябе адчуваю тупым. Отец Матіс спадзяваўся знайсці другую копію. Копію to corroborate. Что такое corroborate? Ё-моё. Что это такое? Corroborate. Подтвердить. Подтвердить. Не-не-не, почекайте-ка. Corroborate. Не-не-не, просто Google Translate нет для таких слов. Не, подтвердить. Угу. Ён ждаў другую копію, каб пацвердзіць змесціва першай. Ні халеры сабе. Якія словы знаходжу для сябе, У ім знаходзяцца цудоўныя дэталі наконт гісторыі гэтага месца. Я баюся, што нават... Мне падаецца, нават гэта можа быць прычынай некаторага скандала. Але мне трэба ісці. Будзе яшчэ час, каб абмеркаваць мінулае Тасінга пазней. Я перадаў манускрыпт у аббатства пра зайца Герната. Вось ён выправіў. Герната, і мне хацелася прыйсці праверыць яго прагрэс. Гернат гэта вось гэты, карацей, галоўны, якога мы ўсё яшчэ не бачылі. О, боже мой. Калі вы прыйдзеце пабачыць вас манускрыпт, вы павінны паразмаўляць з нашым маладым майстрам-малярам, які стаіць тут. Пакуль што не сапраўдны майстар, але мне ўсё яшчэ патрэбна ажаніцца і быць прынятым гарадскім саветам, гарадской радай. Дарэчы, чаму папа на расійскай стаў татай? Мне ўсё яшчэ гэта не зразумела. Увогуле мне падабаецца гэта простое лаканічнае ангельскае the Pope. Просто по тыпу поп з вялікай літары. Які ён майстар без жонкі? Ну, такія правілы. Гэта гонар для мяне сустрэцца з вами, мой лорд. Давайте вось такі варыянт абярэм. Андрэас, падарожнічаючы мастак з Нюрнберга. У яго наступныя некалькі месяцаў ён таксама дапамагае аббатству ў скрыпторыуме. Упершыню мне даюць паглядзець, што такое скрыпторыум, але гэта проста месца, дзе пішуць. Гэта мне, так, напісана. Гэта пакой для напісання, ілюстрацый і асвяшчэння, але ў сэнсе проста асвяціць. Я не ведаю, што гэта азначае. Illuminating. По типу освятить у сенсі не святарства, а просто святлом манускрыптаў. Ну, каб высушыць іх хутчэй за ўсё. Для прасушкі хутчэй за ўсё. Так. У асноўным звычайна асацыююцца з манастырамі, аббатствамі, але яны зніклі амаль з усіх аббатстваў у 16 стагоддзі. Мастак з Нюрнберга, які працуе ў скрыпторыуме аббатства у 1518-м. Нам трэба паразмаўляць, Андрэас. Мне трэба даведацца пра гэтую гісторыю.
Я ўпэўнены, мой лорд знойдзе як гэта little entertainment трошки усё словы вы што яны просто ведаеце в гэты момант у мяне такая абезьянка ў галаве ўключаецца, якая просто б'е ў дзве жалезныя просто гэтай тарэлкі і просто сядзі такая дын-дын-дын. Забавы. Вядома, што я ўпэўнены, што мой лорд, што вы знойдзеце невялікую забаву у маёй кампаніі. Мне яшчэ прадстаіць ацаніць якасць твайго, ну, па тыпу не забавы, а па тыпу таго, як ты можаш мяне пазабавіць. Але гэта ўжо гучыць уже... Але гэта ўжо гучыць як дрэнны пачатак. Блін. Дзякую за прадстаўленне, айцец Томас. На жаль, мы не спадабаліся гэтаму лорду. Прыходзьце на вячэру у абацтва сёння. Я приглашаю вас да абацкага стола, да стола настоятеля. Блин, нас клічуць у шмат месцаў. Яны нам таксама не спадабаліся. Ну, я спрабаваў спадабацца, не атрымалася. Ну, і значыць, мне вельмі патрэбны ён. Няўжо настоятелі прыгласіў мяне яшчэ? О, не бянтэжся наконт гэтага, айцец. Просто прыйдзі пасля веспераў. Весперы гэта гадзіна, я не ўпэўнены, як яна будзе яшчэ, яна перакладаецца, але весперы гэта, як напісана тут, гэта гадзіна каля захода сонца, калі яны моляцца і пасля гэтага ідуць вячэраць. А што я адказаў яму? Я сказаў яму, што я змагу па тыпу у прыгожым стылі сказаў яму, што па тыпу за мной будзе весела. Вось такое я сказаў яму. Што ён зробіць нам? Адкажа? І тут ён скончыў на гэтым. Цудоўна. Пабачымся тады. Міклаус, я пакідаю тут коня. Бяжы наперад і возьми коней, правядзі коней да абацтва, да гасцявога дому абацтва. Я бы жадаў трошки прайсці з майстрам-малярам. Пабачымся там. Будзе зроблена, мой лорд. Вячэрняя літургія, дзякуй вялікі, бо гэта для мяне... Так, падарожнік з Нюрнберга. Каб спадабацца, трэба было сказаць, што гэта вялікая пашана, першы варыянт. Халера з ім, як атрымліваецца, так атрымліваецца. Убач мне за мае словы, але ты даволі выглядаеш занадта дарослым, каб ужо не быць майстрам. Ты яшчэ не ажаніўся? Не, я не ажаніўся. Але, калі шчыра, я прыйшоў вокейшн, господи. Што ты такое? Вокейшн. Да майго прызванню. Я прыйшоў да майго прызвання пазней, чым мой тата альбо браты. Лох не жанаты. Я быў у універсітэты некалькі гадоў у Эрфурце. Эрфурт. Адзін з найбольш насялённых гарадоў у імперыі і знаходзіцца каля самага яе сэрца. Ён быў домам вядомых паважаных універсітэтаў, пачынаючы з 1379 года, і яго цэнтр і з'яўляецца цэнтрам гуманістычнай думкі. Не жанаты ў 1518 годзе. Ну, уяві сабе. Можна было... І калі б ён быў яшчэ не жанаты ў 1520 годзе, ўжо ўвогуле, як такое можна трымаць. І цэлыя 1520 год не жанаты.
Почекай, что? Где булька? Что я пропустил? Блин, я літаральна из-за того, што мне так патрэбна шмат чытаць, мне не застаецца часу, просто гэта ж ачмурэць якая штука. Дайте мне яшчэ скриншотики раблю. Просто гэтых фонаў. Эрфурт, цудоўна. Той же самы універсітэт, як і ў Мартіна Лютера, не ведаю. Ці чыталі вы яго працы? Паражальны, трemendous, нават не вельмі упэўнены, як перакласці. Не, я ведаю слова, тут просто велізарны. Ну, надзвычайны, хутчэй, надзвычайны розум. Хто такі Мартін Лютер? Святар і прафесар у тэалогіі ў універсітэце Веттенберга. Супраць контравершал, гэта па тыпу сумнеўныя альбо супярэчлівыя, вось. Супярэчлівыя наконт яго меркаванні, наконт продажы індульгенцыі царквой, каб выбачыць за грахі, якія раней, котка справа зверху просто ачмурэны, я зараз толькі чытаю, якія недавно былі апублікаваны і распаўсюджаны па ўсёй імперыі. То бок ён выдаваў... Гэта ён? Яму не вельмі падабаецца то, што царква прадае індульгенцыі. Зараз, скажем, чыталі і нас спаліць на вогнішчы. Мне падаецца, тут даволі ўсе вольнага розуму такія, ну, расслабленыя. Let my people go. Так, я чамусьці адразу падумаў, што ён будзе па тыпу Мартина Лютера Кінга. Ну, нешта такое. Кот, вы паглядзіце на яго. Скриншот зароблены. Я скриншоту ўжо нарабіў. У апошні раз я рабіў столькі на The Invincible. Ён распавёў некалькі рэчаў пра царкву, якія павінны былі быць сказаны некалькі гадоў таму. Магчыма, ён за гэта трапіць у праблемы, але ён... як гэта... Brave. Чаму на простых словах у мяне праблемы? Адважны. Харобры, таксама падыдзе. Брыльянтовый чалавек. Не, брыльянт гэта таксама па тыпу з крутым розумам. Вось. Магчыма, ты нават сустракаўся з ім. Ты павінен распавесці мне. Не, ён быў на некалькі гадоў раней за мяне. Усё ж такі яго ідэі выглядаюць вельмі прывабна. Я згодны. Ад усяго сэрца. Я просто павінен сустрэцца з ім, калі ў мяне будзе магчымасць. Мне цікава, ці добрыя браты, ну, я так разумею, монахі аббацтва чулі аб ім. Магчыма, яны нават чыталі яго спіс з 95 тэзісаў супраць царквы. 95 тэзісаў. Спіс прапазіцый, як яна, propositions, прапаноў супраць практыкі царквы, а продажы індульгенцый. Ну, гэта ўсё. Было напісана ў 1517 Мартіном Лютером. Ну, ўсё, в прынцыпе. Чым там многія. А мне падаецца, гэта нешта з Рымскай імперыі. Отец Матіас быў не супраць не супраць ажыўлённых дэбатаў. Я спадзяюся, отец Герна таксама не расчаруе мяне ў гэтым сэнсе. Звычайна тырчаць вушы, а тут ногі. Ну, у гэтых самых, у статуі звычайна ногі і застаюцца. Але хопіць наконт Лютера зараз. Распавядзі мне аб тваім навучэнні ў універсітэце. Вы бачыце, барон, але няўжо вы не былі ва ўніверсітэце? Вы выглядаеце вельмі адукаваным.
Не, моя сям'я просто дастаткова багатая, каб прадаставіць мне ўсё усімі кнігамі і настаўнікамі, аб якіх толькі можа марыць дзіця. Мне падабаюцца ўсе веды, пачынаючы з Арыстотеля і Цицерона да Фічына і Эрасмуса, і усе паміж, і тых, хто будзе яшчэ. Ну, паехалі па імёнах. Я думаю, насамрэч не мае сэнсу. Ну, па тыпу, гэта не абавязкова. Мы зразумелі. Магчыма, я не дацаніў, выправі памылку каваласку, барона. Выглядае, як ён такі ж начытаны, як і любы студэнт ва ўніверсітэце. Калі шчыра, мне проста прыемна паразмаўляць з іншым адукаваным чалавекам. А зараз, ці атрымаў ты сваю доктарскую? Калі сапраўды... Блін. Гэта ачмурэнна, я зараз зразумеў. Тое, як напісаны словы, гэта не тое, што паказвае характар персанажа. Гэта тое, як наш персанаж успрымае іх. Толькі што шрыфт поўнасцю змяніўся. Змяніўся на такі ж шрыфт, як і ў нашага персанажа. Поўнасцю. Па тыпу, гэта літаральна... Ён тую ж самую фразу напісаў, проста іншым шрыфтом зараз. Не, я не атрымаў. Толькі... Як гэта? Не ўзровень, як... Дегрі. Ступень майстра. Я пачаў працаваць над доктарскай, але ніколі не скончыў. Так шкада. І якая была вашая... Гэта... Як... Area of study. Поле вашага навучання, скажем так. Блин, ёсць больш простыя рэчы, як гэта апісаць, але ў мяне ўжо скончваецца пакрыху зарад, каб гэта ўсё перакладаць. Медыцына, законы і тэалогія. Тэалогія. У Андрэаса было моцнае... У Андрэаса ёсць моцнае разуменне каталічнай тэалогіі. Веданне Бібліі, законаў... я так разумею, законаў, ересі і такіх вось тэм. Імперскі закон. Андрэас ведае базы размежаванай сістэмы законаў, якая кіруе рознымі краінамі, не краінамі, а правінцыямі свяшчэннай рымскай імперыі. Медыцына. Андрэасу вядома базы чалавечай біялогіі, медыцыны і хвароб. Цікава. Я не вельмі жадаю тэалогію, таму што мне гэта не блізка ўвогуле, і таму я пра дзяўбу хутчэй за ўсё. Я тут не буду разумець ні халеры тады, аб чым гаворыць Андрэас. Вось, імперскі закон альбо медыцына. Што вы думаеце? Ваше меркаванне, а я пакуль возьму сабе вадзічкі, а то я гавару і думаю занадта шмат. У Вікторыю 3 гуляць значна прасцей. Зараз буду. Медыцына. Часткі чалавека змяніліся за 1500 менш, чым законы. Яны-то часткі чалавека не змяніліся. Меркаванне на таго, аб тым, як працуе чалавек, зусім змянілася. За апошнія 500 гадоў медыцына ўвогуле дзве розныя рэчы. Але я згодны, давай медыцыну.
Розна медычная навучаўся з найлепшых і апошніх тэкстаў, прыходзячых з Італіі. Так, італьянцы працягваюць прыносіць інавацыі ў гэтым полі. Надзвычайна, сапраўды. Цудоўная праца. Хто ведае, якія сакрэты мы можам даведацца аб чалавечым целе ў набліжэйшыя дзесяцігоддзі. Ты, калі б мне было, я б верыла хоць трошкі, я бы малілася за тое, каб твой твар ніколі тут не з'явіўся. Это да нас? Пракляты ты, Лоренс Росвогель. Псы перкты, гэта ўся, ну, багіня Альпаў. Разарвуць цябе на кавалкі. І гэта было бы... Калі б псы перкты разарвалі цябе на кавалкі, гэта было бы занадта добры лёс для цябе. Цудоўна, і сышла. Гэтыя расці камьюнітіс, ну, па тыпу... Гэтыя дрымучыя камуны, ну, блин, супольствы паказваюць шакуючы недахоп гасцепрыемства, гасцепрыемства, я не ўпэўнены дакладна, мне ўжо ўсё блытаецца ў галаве. Ці не згодны вы? Гэта што было ўвогуле? Хто ведае? У той момант, калі скончыў здагадвацца, старая карга хутчэй за ўсё памрэ. Гасціннасці. Добра. І маўчы далей. Ну, што наконт твайго ранняга часу ва ўніверсітэце? Кожны студэнт павінен навучыцца трывіуму і квадрывіуму, так? Што такое трывіум і квадрывіум? Трывіум і квадрывіум прадстаўляе ніжнія і высокія дывізіоны класічных ліберальных мастацтв універсітэцкая адукацыя. Латынь, лацінская граматыка, логіка і рыторыка. З трывіума і арыфметыка, геаметрыя, музыка і астраномія з квадрывіума. Ні халеры яго. Будзем яго рамансіць, вядома. Мы, давайте так дамовімся, мы рамансім у любой гульне максімальную колькасць персанажаў. Заўсёды. Толькі акрамя тых, хто мне ўвогуле не цікавы. Хоць трошкі, калі цікавы персанаж, можна рамансіць. Калі ў гульне можна рамансіць толькі аднаго персанажа, я тады ўжо падумаю, добра? У 1518 пры манастыры, да похер. У гульне ёсць магчымасць, значыць можна. Хто мы? Латиніст. Андрэас добра разбіраецца ў лацінскай граматыкі і вакабуляры. Я уже... Усё. Мой вакабуляр уже зламаўся. Ён лёгка можа узгадаць сентэнтіяе антікае. Гэта, ну, па тыпу... Старыя выразы, словы з мудрасцей Рымскай рэпублікі і імперыі. Логік. Андрэас інстынктыўна думае праз кавалкі інфармацыі, якія ён атрымлівае, і прымае агульны аналіз, і можа лёгка рабіць складаныя разлікі ў сваёй галаве. Аратар. Андрэас прыўспеў у рыторыцы ў універсітэце. Ён адукаваны настаўнік, даследнік і публічны спікер. Акульціст, ні халеры. Андрэас ведае шмат тэарэтычных і практычных ведае шмат практычных і тэарэтычных ведаў у душа пагражальных ведах, алхіміі, астралогіі, тэургіі, некрамантыі і розных магічных рытуалах і цырымоніях. Ні халеры сабе.
Мо лепш недасканала агульна распавядаць, я тады зламаюся яшчэ больш. Ну, па тыпу тут пакуль, на жаль, тут даволі, я не ведаю, час ад часу большасці выпадкаў прасцей распавядаць проста агульны сэнс. У асабістасці, калі тэкст не вельмі важна, а тут кожную фразу яна на нешта ідзе далей, разумееце? Вось, таму тут я паміж двух агней. З аднаго боку я жадаю вам перадаць усю глыбіню таго іх размоў, таму што гэта асноўнае па тыпе геймплей гульні, размаўляць з персанажамі і даведвацца што-небудзь новае. І хацелася б, ну, калі я буду проста пракліківаць, то я магу перайсці ў рэжым, я толькі сам сабе гуляю, разумееце? Нябёсы і зямля апошняя. Андрэас ведае шмат наконт сузор'яў, нябесных целаў і іх рухаў. Яму таксама вядомы розныя расліны і жывёлы, якіх ён даследаваў і меў асабісты досвед. Мне падабаюцца варыянты усе. Мая праблема зараз у тым, што літаральна ўсе, акультыст пакуль што на першым месцы. Таму што мне падаецца, гэта дасць нам нейкі шлях упоратай херні, дзе нас спаляць у канцы. Давайте возьмем акультыста. Першыя скілы выглядаюць карыснымі. Яно ўсё выглядае так, што яно прывядзе. Вось тут, мне падаецца, гэта паўплывае рэальна плюс-мінус на сюжэт. А я атрымліваў доступ да універсітэцкай бібліятэкі, каб дагледжваць больш свае эзотэрычныя інтарэсы. О, наколькі эзотэрычныя? Містычныя тэксты, кнігі па алхіміі, прызыванні духаў, празрэнне, divination, гэта па тыпу, калі бачыць у будучыню вось гэта ўсё. У асноўным акадэмічныя. Вядома, у сэнсе, ну, па тыпу, у асноўным для адукацыі. Ён такой, для адукацыі, вядома. Я пачаў з корпус герметикум ад Фікіно, і моя зацікаўленасць толькі паглыбілася пасля гэтага. Корпус герметикум. Што такое? Набор 17 рэлігійных і філасофскіх тэкстаў, апісваючы сатырыялогію Гермеса. Я не буду нават гэта перакладаць, калі вам цікава, самі знойдзеце. Сатэрыологі, што бы гэта не значыла. Гермеса Трисмегістуса альбо 3 разы вядомага Гермеса. Тэксты, якім сотні гадоў адлюстроўваюць егіпецкую, грэчаскую і іўдэйскую традыцыі і ідэі, якія былі перакладзены з латыні ў познім 15 стагоддзі Марсіло Фікіно і Лодовіко Лазарэллі. О, даволі цікава, Андрэас. Мне было бы цікава размаўляць на гэтую тэму з табой больш падчас майго знаходжання тут. Як пажадаеце, мой лорд? Што наконт тваіх іншых даследаванняў? Ці было нешта яшчэ ў чым, што ў цябе добра? Мы можам браць другія. Ого-го-го. Што яшчэ? Хто мы? Мне падабаюцца ўсе. Ну, зноў жа, я патыхую. Зараз акультыст быў на першым месцы, таму што мне падаецца, ён нас рамансіць прыкладам так. Так. Астатнія больш выглядаюць карыснымі. Проста карыснымі. Проста мне падаецца, калі падумаць, так, то мы, калі возьмем пра нябесныя гэтыя самыя, ну, пра нябёсы, ведае, астраномію і рознае, то мне падаецца, ў гэты момант мы хутчэй за ўсё падпішам сабе ролю чалавека, якога дакладна спаляць. Таму што калі нас мы літаральна возьмем, проста будзем распавядаць пра нябёсы і акультызм, нам дакладна кабзда. Латынь няблага, тым больш, што латынь важна для, ну, розных кніг і ўсяго. Супрацьлеглыя ўзяць. Можна логіка ўзяць. Але таксама нас спаляць хутчэй за ўсё. Можна аратара. Типу логікі і калдун. Ну так гэта не зусім... Разумееш, для царквы, у прынцыпе, гэта адно і тое ж. Ім-то трохі похер.
Так, я думаю, давайте возьмем оратора. Затрындзім усіх. Просто харызму. Качаем харызму. Мастацтва persuasion, это по типу як это? Пераканання альбо persuasion. Ну, перакананне, так, я ось так. Мастацтва пераканання альбо угавораў, вядома, рыторыка. Мне падаецца, ты таксама вывучаў грэчаскую і рымскую таксама. Так, Арыстоцель і Цицерон, вядома, і таксама хрысціянскія мыслителі, такія як Авгусцін і Томас Аквінас. Авгусцін. Святы Авгусцін з Гіпа таксама быў раннім хрысціянскім філосафам, тэолагам і святаром у Гіпарегіос. Ён быў вядомы як доктар царквы і таксама вядомы за свае працы «Горад Бога» і яго аўтабіяграфічную як это прызнанне, таксама як яго развіццё дактрыны першароднага грэха. Так, Цицерон добра. Томас Аквінас, я не ведаю, хто такі. Вядомы, вельмі вядомы, уплываючы, карацей, філосаф, тэолаг і юрыст. Не, джурыст, гэта нешта па тыпу... Неважно, пропустим. У традыцыі схаластыкі. Ну, добра, вельмі коротенько трошки пра яго. Праўда. Мы ўсе зараз карыстаемся менш публічнымі абмеркаваннямі, чым сенатары рабілі ў Рымскай рэпубліцы. Дакладна. Дактара царквы не спрабуюць пераканаць палітыкаў, але толькі накіраваць розум у бок хрысціянскай праўды. Дакладна, не, нас паляць, што, я гэта сам перакананне ўзяў толькі для таго, каб рыторыку гэтую ўзяў толькі для таго, каб нас менш варыянтаў, што спалілі. І ўсё ж такі, прынцыпы застаюцца тыя ж самыя. Прыдумаць, вынайсці свае аргументы, а потым арганізаваць, стылізаваць і як гэта, зрабіць іх больш даступнымі перад тым, як даставіць іх сваёй аўдыенцыі. Цудоўна. Але мне падаецца, мастаку не тое, каб шмат карысці ад рыторыкі, у асабістасці ў месцы такім, як гэта. Тома Аквінскі? А я не ведаю. Давай, калі б у меня зараз меню адчынілася, мы бы яшчэ паглядзелі там наш гласарык. Неправда, рыторыка таксама мастацтва, і як іншыя формы мастацтва, яны павінны быць створаны для аўдыенцыі і сваёй мэтай. Яны могуць практыкавацца на вуліцах, так же сама на улицах мелких городов, так же самое, как и у Курии в Риме. Ну, я думаю, вы ведаете все, что такое Рим, не треба. Добро сказано. Вось оно и аббатство. У меня добрые успомины об этом месте и об айце Матіясе. Мне было сумно пачуць, што ён памёр. Як вы пазнаёміліся, як вы прыйшлі увогуле ў Керсау? Моя сям'я былі заступнікамі Керсау ужо, я не ведаю ўжо колькі пакаленняў. Некалькі гадоў таму я чуў, што Керсау ўсё яшчэ мела цудоўную бібліятэку і майстраў. Прафесіянальныя мастакі таксама займаліся прадукаваннем манускрыптаў. Так што я быў шакаваны знайсці такой актыўны скрыпторыум тут. Ну, на жаль, зараз тут не тое, каб шмат засталося. Два старых чалавека, малады пісар і я.
Шкада. Магчыма, гэта ностальгія, якая прывяла мяне сюды. Я перадаў манускрыпт праз отца Гернота вот таму. Ён камішент, ну, па тыпу заплаціў за манускрыпт пра зайца Гернота, вот таму я бы хацеў спыніцца, каб праверыць, як ідзе прагрэс. Пачакай, ці не ты той мастак, які над ім працуе? Гэта кніга малітв з 20 ілюстрацыямі. Я ведаю гэтую працу, але не, я не ведаю... Я ведаю працу, але не. Я ведаю мастака добра, ён з'яўляецца братам П'еро. Venerable. Я не ведаю по тыпу, што гэта... Што такое Venerable? Ось, ну, я сам сябе зараз адукоўваю, каб вы разумелі. Шаноўны. Наколькі шаноўны? Добра, ладно. Ён у яго ўсё яшчэ ёсць светлыя думкі і досвед, калі гэта вас бянтэжыць. Брат П'еро вельмі таленавіты з колерам. Тады мне будзе вельмі прыемна. Я вельмі жадаю пабачыць яе. Ну, па тыпу сваю працу, за якую ён заплаціў. Две гадзіны прайшло, мы на 4-м экране. Ну ладно, добра, не на 4-м ужо, можа на 6-м, але ўсё роўна. Міклас, даглядзі за канямі і багажом. Я накіроўваю ўсё абацтва. Так, мой лорд? Мой лорд, ну, мой лорд, у сэнсе. Добра, давайте не будем затрымліваць абацтва яшчэ больш. Монахіні. Збеглі. Даволі незвычайна для дому Бенедиктин, зараз паглядзім, што такое, іметь монахаў і монахінь, нават калі яны падзелены. Бенедиктин. Заснаваны ў 6 стагоддзі. Бенедиктины — гэта хрысціянскія манастырскія ордэны, якія назіраюць за клятвамі паслушання, ну, вось гэтых усіх, карацей, увесь набор. Пад правілам святога Бенедикта из Нурсі. Як яны там называюцца, гэта не ажаніся, вось гэта ўсё. Царква зачыніла большасць з іх стагоддзі таму. Але тады... Давай, выправляй. Выправіў. Кайфуй, мне так гэта падабаецца. Але тады Керсау з'яўляецца месцам па-за межамі часу у большых шляхах, у большых як это? In more ways than one. У розных баках, ну, па тыпу, проста разнастайна, ну, па тыпу, застылу ў часе. Чаму іх зачынілі? Ці ведаеце вы маці Сесілію? Яна выглядала так, быццам бы пазнала вас. Ці ведаеце вы маці Сесілію? Так, мы знаёмы. Але давайте пакінем гэта тут. Вядома. Магчыма, айцец Гернот. Я Лоренц, барон из... Ой, пайшоў які шрифт. Вы паглядзіце. Яшчэ адзін. Так, барон из Ротенгеля. Так цудоўна пабачыць вас тут зноў. Я насамрэч сустракаўся з вамі ў ваш апошні візіт. Калі вы так скажаце, я не вельмі добра запамінаю лица, твары. Ласка, выбачце мяне, мой лорд, але я не чакаў вас яшчэ некалькі дзён. Я ўжо выпіла віна, не магу гэта прачытаць.
Мне складана гэта прачытаць, але ўсё роўна яшчэ працую. Мне вельмі падабаецца, як зроблена яно яшчэ. Я не вельмі ўпэўнены, што на стрыме гэта бачна, але калі вось, напрыклад, розныя персанажы пішуць, бачна, як яшчэ чарніла трошкі прасыхаюць на гэтых надпісах. Так, я ведаю, але я паехаў наперад. Я проста не мог дачакацца свайго манускрыпта. Я спадзяюся, гэта не заставіць вам праблем. Ну, так, Нет, Нет, ніякіх праблем. Вы жадаеце пабачыць яго зараз? О, один момант. Я бы хацеў трошкі асвяжыць. Мог бы я ўзяць штосьці з кухні? 3 кропкі. Так, вядома, мой лорд. Я сустрэну вас там. Андрэас, я не ведаю, што вы рабілі з баронам. Так, вось выправіў. З баронам, але мне... Але ты мне патрэбны ў скрыпторыуме зараз. Выправіў. Ага, кайфавек. Я літаральна бачу памылку, ён такой хоп і выпраўляе. Ці гэта дрэнны момант, вось гэта трэці варыянт, ці гэта дрэнны момант спытаць, каб мне выплацілі аплату за Book of Hours? Што такое? Тып Illuminated манускрипт. Я не ўпэўнены, што такое ўсё ж такі прасушанага манускрыпта. Я не ведаю, што такое азначае асвяціць манускрыпт па тыпу, асвечаны манускрыпт. Але не, зноў жа, выкарыстана слова, якое азначае не асвяціць у сэнсе святарства, а ў сэнсе проста прасвяціць яго. Тып ілюмінаванага манускрыпта, які змесціў якога сумяшчае ў сябе малітвы святога... Divine Office, мы ўжо сустракалі гэта. Divine Office. Divine Office. Meaning. Што ты такое? Мяне выводзіць яшчэ на нейкія... Давайте яшчэ. Можа, тут я знайду. Ну, добра, я не памятаю. Я дзесьці знайшоў ужо пераклад на гэта, але ўжо забыўся. У дадатак да іншых рэлігійных тэкстаў. У асноўным яны даволі плоскія, але багатыя заступнікі часта плацяць... Усё, я походу зламаўся. Яны даволі простыя, але багатыя патроны часта аплачваюць іх, каб у іх дадалі прыгожыя ілюстрацыі. Добра. Давайте спытаем яго наконт грошай. Ён раззлавалі мы яго з пытаннем наконт грошай. Трэба спытаць яго пазней, калі у яго будзе лепей настрой. Магчыма, у мяне атрымаецца ўпэўніць брата Мэцію, гэты брат у акулярах, добра? Каб ён заплаціў мне раней. Наш квест зараз. Знайсці шлях, каб нам заплацілі. Нейкі варыянт. Нашу гісторыю тут распісала, хто мы такія. Людзей, з людзьмі новымі пазнаёміліся, але я зараз не буду, на гэта лезть, таму што гэта капец. Вось наш гласарык. У некалькі сторонак. У шмат сторонак. Ачмурэць, гульня, ё-маё. Гэта я гласарык зараз толькі гляджу. Ачмурэць. Тут жа чытаць не перачытаць. Не, разумею, гэта вельмі падыходзіць, гэта ўсё ж такі. Мы нешта хацелі паглядзець яшчэ некаторы час таму. Фома Аквінскі, вось, гласарык зараз. Пойдзем? Не тое. Аристотель, Августин. Так. Divine Office, вось гэта. Месца, мне падаецца. Или нечто такое. Причина.
Історія, Інсбрук, Мартін Лютер. Так. Ранінг. Рим, Святий Лука. Святий Моріц, Святая Сантія, Скрипторіум, Томас Аквінас. Так, Фома Аквінський. Это ён. Томас Аквінас, давайте-ка. Томас Аквінас. Італьянський святар. Фома Аквінський, Тамаш Аквінський. Это ён и ёсць. Ну что, пайшлі да гэтых самых, да монашек. Мне падаецца, я зламаюся. Ну, літаральна, мне нешта занадта. Мне падабаецца, але нешта перабор ужо. У меня ўжо трошкі мозг адключаецца. Так, гэта дзверь павінна весці ў астатнюю частку манастыра. Не для мяне, гэта, ну, жаночая частка. Сестра якая? Чекай. Гертруда. Сестра Гертруда. Добре. У хату да іх. Увогуле мне сюды не патрэбна. Так-то. Але сюды мне можна. Цесилия. Боже, благослови тебя, Андреас. Боже, благослови тебя, маці Сесілія. Ці могу табе нечым дапамагчы. Я бачыў, як вы адвялі сясцёр унутр, калі я увайшоў з баронам. І што же тебе бянтэжыць? Зараз з нашага досведу у перакананні, у нашым аратарстве, у трындзючасці нашай, можна сказаць прыгожую фразу. Вы сказалі шмат, не гаворачы нічога. І зараз я скажу яшчэ менш. Добрага дня, Андреас. Ну, добра. Нічога нам не дапамогло ў гэтым. Фрэска нейкая. Малюнак Хільдегарды из Бингена, маці найулюбёнай маці Сесіліяй. Ну, по типу, самая падабаючаяся. Хільдегарда. Цитата Хільдегарда из Бингена была як это, монахиней у Бенедиктина, візіянеркай, містыкам і вядомым пісарам па вялікай колькасці тэм, пачынаючы ад тэалогіі, заканчвае музычнай кампазіцыяй і медыцынай. Добра. Я пра царкву даведаўся больш, чым за апошнія свае 10 гадоў жыцця. Так. Дзверы ўнутр зачыненыя, як мінімум для мужчын. Без праблем. Нам сюды нельга. Яшчэ раз, Лінкі, мы ж ведаем трошкі пра медыцыну, але не ўсё. Некаторыя раслінкі мы пазнаем, некаторыя не вельмі. Боже, благослови тебе, майстер Мадер. Сестра Матильда, як у вас справы? Маці Сесілія не падабаецца, калі мы размаўляем з мужчынамі, калі гэта не патрэбна для нашай працы. Вы бачыце мяне, бачыце, што пабентайжу. Дзякую вам вялікі, майстер Мадер. У Хільдегар ёсць і ў Інкулініці, і за яе можна біцца там. Кайфы. Інкулініці наш той же самы стыль мае, правильно? 6 часоў на ўсе туторыялы, няблага зацягвае. У гэтым самым, у персоне туторыялы на некаторыя механікі з'яўляюцца толькі праз 30-40 гадзін гульні, блин. Там ужо калі палову тартара прайшоў, ён такі, глядзіце, у нас яшчэ і такі механікі ёсць. І ты такі, окей, можна мне хопіць ужо?
Як справи йдуть у монашеской кухні? Не жадаю пакрыўдзіць, майстар Маляр, але я не магу размаўляць з мужчынамі. О, вы бачыце. Боже благослови тебя. И вас так само, сестра. Я что есть? Усе травы... Сестра Гертруда, высушивая усе свои травы тут. Фотка. Маусфангер. Кто з нямецкім трошки сябруе? Маусфангер. Это по типу кептюры... мышиные кептюры, неяк так? Подобно, там усе вычварэнскія звери. Так, вось гэты стыль упораты. А ўжо потом думала, калі гэтыя механікі ўжо скончацца. 100 баллов з 10. Есть каточек. Маусфангер. Так, у нас есть центральная частка... святыня аббатства. Ёсць царква. І, я так разумею, яшчэ... ну добра. Давайте ўсё глядзім, што можам. Мы ж дасканала праходзім, так? Зараз час... Жаночае месца, я так разумею. Я тут нешта моляцца, ўся мы тут перашкажаць прыйшлі. Брат Матей... О, рука. Релікварій, які трымае руку святого Морыца, які, як гаворыць раней, трымаў святую дзіду. Можна святую дзіду, калі ласка, там самі? Да, дзіда, таксама вядома, як дзіда лёсу. Spear of Destiny. Просто тут выкарыстоўваецца lance і spear. І ў беларускай мове, мне падаецца, на ўсё гэта ідзе толькі дзіда, правильно? Альбо кап'ё ёсць. Ну, просто гэта нават... Лэнс — гэта тое, што звычайна у розных, карацей, наконт гэтых самых, наконт тэрміналогіі зброі, гэта ўвогуле можна зламацца. Неважна, з якой мовы, на якую вы перакладаеце. Гэта просто капздец. Я ўвогуле, я магу лекцыю на гэтую там прачытаць. Боже благослови тебя, брат П'еро. Не, пачакай, гэта майстар Маляр. Я думаў, што вы не можете бачыць сестра Маргарита. Падчас дня я магу бачыць трошки колераў. Як вы даведаліся, што гэта я. Вы і брат П'еро абодва пахнеце пігментам, які вы выкарыстоўваеце, але вы вышэй, і у вас таксама ад вас пахне трошки па-іншаму, па тыпу як рыбай альбо спаленымі алмондс, як яны. Міндалём. І будзем рамансіць? Усе будзем рамансіць. Гэта... можна, вось, глядзіце, я таксама яшчэ более прыгожы. Давайте, мы ж рамансім. Ведаеце, я... ну я бы не даведалася. Божа выратаваў мяне ад Temptations. Блин. Ад спакусаў, вось, я нават яшчэ перакладчык не адкрыў, і я ўсё роўна ламаюся. Так, ад спакусаў прыгожых мужчын. Вам тады прыйдзецца паверыць мне? Ніякіх шансаў. Добрага дня, сестра Маргарита. Парамансілі. Боже благослови тебе, майстар Маляр. Боже благослови вас, майстар Маляр. І ўсё, я не магу з ёй паразмовіць. Гертруда. Вось яна назірае, крутая якая, Боже благослови вас, майстар Маляр. Як ідзе ваша праца ў скрипторыуме? Даволі добра, дзякую вялікі. Тады мне падаецца, вы не будете зацікаўлены у сафрон, я не ведаю, што такое. Агнес Стейнаріо, ну, вы зразумелі, карацей, які я атрымала учора.
Добра, нейкі Агнес. Что такое сафрон? Шафран. Добра. Не дапамагае, насамрэч. Што? Шафран, сапраўды? Дзе вы гэта чулі? Я не ведаю, мне падаецца, можа, неправільны пераклад? Сестра Матыльда бачыла яе at the Albans. Што? Хто такія албанцы? Я не ведаю. Сестра Матыльда. Блин, мне усіх іх перазапомніць. Магчыма, вы можете як гэта? Пераканаць прыора Ферэнца, каб ён атрымаў трошки для вашых жоўтых. Я так разумею, шафран патрэбны для жоўтага колеру неяк, типу такого. Прыемна даведацца. Як Маусфангер, гэта кот. Гэта яна, Маусфангер, гэта яна. Яна тут, дзесьці паблізу. Спадзяюся, што спадзяюся, што дабярэцца да маленькіх трусаў да таго, як гэта зробіць сестра Матыльда. На пабачэнне, сестра Гертруда. Благослови цябе, Андрэас. Магчыма, я пабачу цябе каля святыні святого Сатія у адзін з гэтых дней. У мяне трошки вываліўся чат. Мне трэба момант трошки, каб вяртацца. Шафран да халеры не танны нават зараз. Окей. Мне просто цікава, навошта ён яму. Ну, яна потым узгадала нешта пра фарбы. Можа, ён спецыяльна для ілюстрацыі патрэбна. Лакваріум манастыра. Я не ведаю, што такое лакваріум, але буду... Ну, што бачу, то і гавару. Крыпта, вежа, інтэрнат, стары Бэйлі. Вось тут яшчэ людзі. І сюды мне нельга. Чмурэць. Працягвай пець. Я пагляджу на мапу. Я яго нельга чуць. Гэта мапа манастыра, вы только паглядзіце. Чмурэць. Гэта я вось у знешнім дворыку вось бачу, быў. Я думаў, што на гэтым справа і скончыцца. Але не. Я нават нахрен і не ў самым пачатку. Мы толькі ў галоўную частку царквы зайшлі. Вось тут інтэрнат, каб мне прыйсці. Вось калі я просто пайду Spotify 16 стагоддзя, прыкладна так. Мне калі просто дайсці да скрыпторыума, мне ўжо трэба немало так рухаў зрабіць і шмат дзе прайсці. А мне ў такіх гульнях падабаецца паразмаўляць з усімі. Блін. Што мне рабіць? У мяне зараз сутыкненне інтарэсаў. Нас хутка клікалі ў скрыпторыум, зараз нам наваляюць яшчэ за тое, што мы доўга ідзем. Рюдгер, Божа благослови цябе, Андрэас. Твой голас восстановіўся пасля пасхальнай месы, Рюдгер? Так. Трошки была праблемай, ну, па тыпу стрейн, у яго была боль. Это было даволі балюча, але гэта каштавала гэтай ахвяры. Ну, і калі Гасподзь змог аддаць усяго сябе на Пасху, дакладна. Добрага вам дня ў скрыпторыуме. Добрага дня, спяваць. Ёсць яшчэ крыпта, ёсць вежа. Пачакайце, крыпта на мапе ўвогуле не адзначана. Не, адзначана. Ідзем у крыпту. Будынак абацтва быў пабудаваны рымлянамі, якія акупавалі гэтую зямлю. Трошки пазней, незадоўга пасля таго, як памёр Хрыстос. Окей. Гэтыя маркеры ў крыпты спасылаюць да стагоддзяў, да самага моманту заснавання абацтва. Настацель Дітрых
з вяршыні эмоцыі Кірсау 14 стагоддзя тыя дні ўжо даўно прайшлі. Даследаваць. Прыемны рэльеф, як яна? Virgin. Нявінніца. Вось, нявінніцы і дзіця. Шкада, што яно схавана тут. Опа. І зараз што? Опа, у бібліятэку адчынілася дзверь. Секретны праход у бібліятэку. Мне трэба гэта будзе запомніць. Нічок сабе. Арган Йо, давайте пашукаем. Давайте толькі... А ў бібліятэка куды мяне правядзе? Так. Ага, то бок я магу абысці праз крыпту адразу ў бібліятэку і скрипторыум. Без неабходнасці абыходзіць усё. Але мы тады не пойдзем... Не, мы зараз пойдзем звычайным шляхам. Ну як? У вежу. Пум-пурум-пум-пум. Пум-пурум-пум-пум. Мы нічога тут націснуць не можам. Вежа была вельмі цікавая. Пайшлі назад. Тут у левай частцы яшчэ вось. Я не ведаю, што такое лакварыум, але мы зараз тут апынемся. Што гэта такое? А то па месца адпачынку? Падаецца, што так. 3 чарапахі. Ну, калі знойдзем гэта самае. Арган, то так. Калідор галоўны. Блін, тут шмат чаго. Бальнічка мясцовая. Святы Лука. Заступнік мастакоў. І таксама заступнік лекараў. Флоріан. Боже, благослови тебя, Андреас. Брат Флоріан, як у вас справы? Браты і сёстры так разам... разам. Яны у парадку, так што і я ў парадку. Дзякуй Богу. Андреас, ці ты размаўляў з Клаусом Друкерам нядаўна? Хто такі Клаус Друкер? Вось гэты, каваль. Так, недаўна, што? Мне падаецца, ён павінен быў атрымаць медычны тэкст з Балоніі. Адзін з вялікіх гарадоў Італіі. Быў цэнтрам мастацтва на працягу стагоддзяў. У ім знаходзіцца вельмі шмат універсітэтаў, якія былі месцам, дзе жылі абодва і Данте, і Петрарх. Не, пачакай. Я пераблытаў, ён не каваль, ён друкар. Выбачаюся. Так. Каваль па-іншаму выглядае, я трошкі пераблытаў. Выбачце, я італьянскага не ведаю. Салігере італьяно. Ці ты можаш чытаць па-італьянскі? Не, трошкі італьянскага, і моя латынь таксама не вельмі добрая, настолькі добрая, як я бы хацеў. Мне занадта персонажаў, па тыпу для мяне пераборы, іх накідалі на мяне проста тоннай. За 2 гадзіны у мяне перагруз ужо персонажамі. Я спадзяюся, брат П'еро мог бы дапамагчы мне з гэтым, і калі бы яго быў час. Я ўпэўнены, ён можа дапамагчы, ён цярплівы настаўнік. Ён такі. Я пабачу цябе пазней, Андрэас. Да пабачэння. Большая частка гэтых лекаў былі зроблены Агнесам Стейнайерыум з дапамогай сестры Гертруды. Хто такі Агнес? Гэта яна. Окей. Я ўсё яшчэ не запомню іх усіх. Добра, што яны хаця бы паказваюць вось гэтую, партрэты іх. Таму што без партрэтаў гэта была бы кабзда. Мы ідзем куды толькі можна, але не туды, куды нам патрэбна.
Мурал танца смерти. Отец Матиас... Танец смерти на вот описании. Артыстычная алегорыя у канстатацыі смерти, ілюстрацыі часцей за ўсё паказваюць людзей з кожнага узроўня соцыума, які размаўляюць са смерцю, які размаўляюць са смерцю, пачынаючы ад крысціяніна да імператара. Цікавая фрэска. Отец Матіас намаляваў яе за некалькі гадоў да яго смерці. Яна прыгожая. Добра. Вялікі сад. Можна вяртацца ў калідор. Дом аббатства. О, Ферэнк, вітаю. Боже благослови тебе, Андреас. І ўсё. Чабака. Данс Макабр. Так, это ён. Собаки. Упс, нас тут зараз... Гернот будзе не вельмі задаволены, што мы не пайшлі ў гэты. Андреас, Боже благослови тебе, отец Гернот. Я жадаў паразмаўляць з табой наконт гертнераў. Гертнераў? Што наконт іх? У іх есть праблемы, каб выплаціць падаткі. Я бы жадаў дамовіцца наконт лепшых... лепшай аплаты для іх. Другі. Клара узгадала... ну зноў. Ну давайте паспробуем дамовіцца. Ты мастак, Андреас, а не банкір. Фінансавыя дамовы паміж аббатствам і гертнерамі не з'яўляюцца тваёй праблемай. Магчыма, у доўгую, айцец, я буду... Мне будзе не спадабацца, што мне не спадабаецца... Будзе непрыемна бачыць іх праблемы. Мы можам абмеркаваць што-небудзь? Альбо вось такі варыянт. Яны ўжо з'яўляюцца, таму што яны паспыталі мяне аплаціць сваё пражыванне раней, каб яны маглі заплаціць аббатству. Ну, давайте паспрабуем пагуляць у добрага. Кірсау належыць зямля фермы гертнераў. У іх ёсць фінансавая адказнасць перад аббатствам. Гэта не толькі мой абавязак ападаткоўваць фермераў, але яшчэ моя адказнасць, каб прадставіць ім каб як гэта не прадставіць, а па тыпу падтрымліваць маіх братоў і сясцёр. Ну, па тыпу, што ён здабывае для іх грошы. Здабыватель, блін. Убачце, але гертнерам прыйдзецца знайсці свой шлях, каб выплаціць тое, што яны павінны. Боже благослови вас. Нахер иди. Не домовились мы. Паспробуем яшчэ раз? Андреас, добра. Не домовились. Мудак. Мне падабаецца, што персонажу нават эмоцыі змяняюцца ў залежнасці ад кантэксту. Я ўвогуле скажу, замарочыліся. Па тыпу, гэта вельмі файна зробленая гульня у шмат якіх варыянтах. Ну, шмат якіх баках. Кожны кавалак гэта добра зроблена. Гэта ва ўсіх сэнсах добра зробленая гульня. Гэта 100%. Складана зараз адначасова стрыміць і перакладаць. Не вельмі люблю гэта, не самае ідэальнае маё, што можна, ну, па тыпу, добра, калі ты можаш нешта распавесці самастойна, па тыпу, проста парэагаваць на рэчы і параспавядаць. Калі размоў не так шмат. Калі іх шмат становіцца, то я проста пераўтвараюся ў перакладчыка. Трошкі свае рэакцыі дадаю, але гэта, ну, застаецца больш у перакладзе. Вось. Гэта цудоўна. Мне падабаецца гульня. Стамляешся. Вось чым праблема. Я пайду возьму яшчэ вады, выбачце.
Я вяртаўся. Так, Арыгана, то бок я не супраць. Ну, добра, што мне хапае. Ну, добра, раней дакладна я бы на такія эксперыменты, вы што, блін, вы ачмурэлі, я бы, хутчэй за ўсё, скончыў стрым яшчэ раней. У мяне раней для пераклада простой частковай гульні, калі я мог проста перакладаць сэнс, напрыклад, размову у хронотрыгере. У хронотрыгере з-за таго, што размовы ідуць проста без маіх выбараў ніякіх, то ну ты просто сядзіш, чытаеш тэкст і з-за таго, што сэнс на 10 сказаў у прынцыпе укладаецца ў 1-2, я мог бы проста самастойна іх прачытаць і скончыць на гэтым. Тут размовы больш глыбокія. І яны вельмі ўплываюць на адчуванне ў моманце, на мае пачуцці, калі шчыра. Ну, то бок тое, што мне гавораць, як мне гэта гавораць, гэта вось усё гэта трэба перадаваць, таму што без гэтага сэнс такіх гулян, як гэта, яны губляюцца вельмі. Ось, перакладаць складана, я скажу. Па тыпу проста сядзець на ангельскай гуляць, гэта зусім больш простая справа. У ідэале, калі б яна была нават на украінскай, было б ужо прасцей. У ідэальне, каб яна была на беларускай. Ось, ну, вядома, тады я магу проста мы проста сядзім разам, все чытаем тэкст, я проста каментую, і мы нешта абіраем. То бок увесь працэс рэзка спрашчаецца для ўсіх. Але такі шлях. Ну, маем, што маем, правильно? Просто каментары ад яго. О, там ёсць нейкія жывёлы. Якія тут жывёлы ёсць? Вы паглядзіце. Ёсць авечкі, свінні і волкберт. Добрага дня, Андрэас. Добрага дня табе, волкберт. Мы тут, я так разумею, усіх ведаем. Ага, нікуды тут нельга ісці. Што ўвогуле ў абацтве мы яшчэ не паглядзелі. Мы на кухню не хадзілі, рэфекторый, не ведаю, што такое. Ёсць яшчэ па тыпу цэнтральны сад. Можна пачуваць? Не, на жаль, нельга. Кладбішча, вось сюды нас увогуле не пусцілі. Давайте на кладбішча зараз пойдзем, таму што можна адсюль прям адразу скокнуць. Манумент заснавальніку абацтва даволі нядаўні. Грошы былі падараны яе патомкамі. Ну, добра. Не заснавальніку, а заснавальніцэ тады. Просто, калі шчыра, не падказвае мне ангельская мова. Так. Ну, добра, нічого. Толькі вясна зараз. На кладбішчы не той, каб шмат. У калідор. У калідор мы яшчэ... А ты хто? Блин, тут шмат. Это вось гэта самае сад у цэнтры, які знаходзіцца ў абацтве. Я не ведаю, сад, мне падаецца, так і называецца просто. Так, рэфекторый. Што такое рэфекторый? Не дапамагаем. Па тыпу... Як яна? Сталовая, карацей. Сталоўка. Ну, вялікі сад. Ага, то бок калі яны яшчэ сядзяць і ядуць, ім яшчэ лектар начытвае нешта. Добра. Кухня. Тое, куды хацелася б трапіць з самага пачатку. Лукас. Вітаю, Андрэас. У першы з усяго абацтва, хто не павітаўся з намі, Божа благослові цябе. Як справы ідуць на кухні? Ці брат Войслаў працуе? Ось гэта. Чакайце-ка, там шабака злева. Дайце-ка. Блін. Не, вяртай. О, шабака, альбо хто гэта? Хутчэй за ўсё шабака. Замест ютуба падчас ежы. Яны нешта разумелі. Неблага справы ідуць. Брат Войслаў добры да мяне. Гэта
Отец аббатства і брат прыор, хто ускладняе ўсё. Як ускладняе? Я не павінен скардзіцца, яны проста ім проста падабаюцца ежа у асабістым выглядзе. І я не якую я не вельмі ўмею гатаваць яшчэ. Я ўпэўнены, брат Войслаў навучыць цябе праз некаторы час. Брат Эйдак, мы яшчэ яго не ведаем, скардзіцца на сваю ежу таксама, але ён скардзіцца брату Войславу. Вось гэты барадаты. Што ўвогуле брат Эйдак ведае пра ежу? Ён сам з Корнуэлла. Я нават не ведаю, дзе гэта знаходзіцца. Гэта зямля на захад, праз мора, дзе яны ядуць толькі рыбу. Гучыць дрэнна, але гэта тое, аб чым ён заўсёды скардзіцца, аб рыбе. Ім проста падабаецца скардзіцца, мне так падаецца. Не херат. Херат. Не трымай галаву по ветру, брат Лукас. Ты ўсё яшчэ вучышся. Дзякую, пабачымся пазней, Андрэас. Да пабачэння. У іх тут... я такі іду міма і такой думаю, глядзіце, у іх просто на кухні дыба стаіць, а гэта насамрэч спуску погреб. Брат Войслаў. Добрай раніцы, Андрэас. Як жыццё з гертнерамі? Цудоўна, яны добрая сям'я. Клара добрая жанчына, яна даглядае за Бігьордам і Евай, быццам бы яны былі яе, потом яе дзецьмі, у сэнсе. Чыпсікі з рэпыём, мне падаецца, няма. Яны абодва амаль выраслі. Праўда, мне падаецца, я лічу, ім патрэбна менш дагляду, мне падаецца, што ім не тое, каб патрэбны дагляд, а тое, каб проста яна аб іх бянтэжылася. Маленькая Урсула ў добрых руках. Вось гэта Урсула, з якой мы пазнаёміліся, калі прачнуліся. У любым выпадку, калі не пабачу цябе пазней у аббатстве, магчыма, я пабачу цябе у Тасінгу заўтра. Тады і пабачымся. Пум-пум-пум-пум. Пайшлі. Мы не праверылі ва ўсім аббатствамі, падаецца, пакуль толькі пару пакояў. Не туды выйшаў. Чаптер Хаус. Гэта што? Хто ты такі і дзе ты на мапе? Вось ён. Вось яго мы не пабачылі. Далей нам засталося літаральна некалькі пакояў. Вы бачыце, што я літаральна ў кожную дзверь... Не, мы тут былі. Усё добра. Выбачаюся, што я сую свой нос у кожную дзверь, літаральна, таму што мне цікава пабачыць спачатку, па тыпу ўсю тэрыторыю і ўсіх персанажаў. Асабістасці, калі гэта будзе дэтэктыўная гісторыя, гэта ж абавязковая частка. Я ж не ведаю, ці дэтэктыўная яна ці не. Мне падаецца, што так. У любым выпадку, чым больш мы персанажаў зараз даведаемся, тым больш цікава і заблытанай далей пазл будзе. Правильно? Таму што больш персанажаў. Божа, дай табе здароўя, майстар Маллі. Брат Сэбхат, ён, адрозніваецца ад усіх зусім. Я здзіўлены цябе ўсё яшчэ тут пабачыць. Так жа сама, як і я. Але я хутка буду пакіну гэтае месца і накіруюся ў Рым. Мой пастар пашкадуе, што мы не можам would not reciprocate. Reciprocate? Что ты такое? Reciprocate. Отказать узаемностью. Не холеры словы. Нам шкада, што мы не можам адказаць взаемнасцю айцу Родульфу яго гасцепрыемнасцю. Ён паказаў шмат дабрыні нашым святарам у савеце Канстанц шмат гадоў таму. Што такое савет Канстанц?
Рада святароў, якая была падчас 1414 і 1418 года у дыяцэзе of Constance у канцы схізма папы. Яно таксама было яно таксама было пад захват багемскага тэолага Яна Хуса. А Яна Хус, я наколькі памятаю, гэта паўстанне Яна Хуса, правильно? У Багеміі. Я ўжо, забыл то ўсё ўсім. Русік скінкланіце. Вось, гэта важна. Вось я разумею прыярытэты, вы паглядзіце. Зусім іншая справа. Вось гэта зусім іншая справа. Скриншот. Тут яшчэ хамелеон ёсць. Ці ты застанешься ў Рыме? Это залежыць ад майго бішап, гэта не зусім святар, я просто абыходжу гэтае слово. Біскуп, вось. Гэта залежыць ад майго біскупа, але мне будзе не хапаць гэтых гор. Ты павінен падарожніць у Эфіопію, майстар Малер, і пабачыць Хайлендс, як яны, горы там. Як гэта магчыма, гэта гульня выйшла раней. Дык ўсё проста, яны ж выкарыстоўваюць рэальныя малюнкі. Вось і ўсё, ну па тыпу яны не прыдуманыя, яны рэальныя такія ёсць. Яны проста іх перавыкарысталі ў абодвух гульнях. Божа благословіў мой дом з цудоўнай прыгажосцю. Мне было бы прыемна калісьці. Мне ўсё яшчэ патрэбна вяртацца ў Нюрнберг, адчыніць маю майстэрню. Так, калі-небудзь. Да таго моманту, калі вы наведаеце Рым, я, магчыма, там буду, я ўсё яшчэ там буду. Мне бы гэта было прыемна. І яшчэ, калі у вас будзе час у наступных некалькі дзён, было бы добра паснедаць з вамі і некаторымі жыхарамі горада. Я прызвычаюся дзіўным выглядам асабістасці ў вясковай мясцовасці, як гэта, але я прызвычаюся на здзіўленыя позіркі ў асабістасці ў вясковых мясцовасцях, як гэта, але ў мяне было пару, я перамовіўся добрымі словамі з пекарам і яго жонкай. Там яшчэ цэлы горад NPC. Так. Калі паглядзець на мапу зараз. Так. Албанс, Ульрих і Грэта. Добра. Я прапанаваў распавесці ім гісторыю о дзецях і іх матулях падчас ежы. Грэта выглядала зацікаўленай ідэяй, і мне было бы больш зручна, калі б вы былі там таксама. Ці ты не еш тут з братамі? Так, я госць, але я не прывязаны правіламі, як яны. Правілы святога Бенедыкта, то бок гэтага манастыра. Айцец Гернот дазваляе мне прыходзіць і ўходзіць, калі мне гэта калі я так лічу патрэбна. Тады я знайду час у наступным некалькі дзён. Дзякую вялікі, Андрэас. Я буду вельмі чакаць гэтага. Божа, дай табе здароўя. Так, мапа, проста. Яшчэ палова. Глядзім проста горад. Не тое. Дзе мапа? Вось. Мы, атрымліваецца, да аббацтва прайшлі. Тут ёсць вугальная, яшчэ святыня святой Сатіі, вадапад тэрыторыі, я просто называю, стары саляны руднік, Францбауэр і удава Кемперын, Йохан Бауэр, ферма Йохан Бауэра, і яшчэ ў горадзе 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 гарадоў, і кудысьці там на гэтую самую, на мельніцу, і рымскія руіны, якія я прайшоў, хутчэй за ўсё, пакуль я ішку сюды. Бардэль, бібліятэка, дзе?
Дзе? Не бачу. Няма. Няма, на жаль. Інтэрнат. Там патрэбнае месца. Ну, мне падаецца, калі знойдзем бібліятэку, то навокал павінна быць дзесьці бардель. Так, гэта ў царква, скрыпторыум. Гэта вось на кладбішча прывядзе нас. Дом прыора. Даведаем прыора. Опа. Ого! Што гэта такое? Я сам не ведаю. Волвель. Я бачыў такія раней у трактатах па астраноміі і медыцыне. Для чаго яны? 2 кола. Верхняе кола мае грэчаскія літары і дзюркі, каб паказаць лацінскія літары пад імі. І вонкавы край ніжняга кола падзелены ў 4 секцыі. Кожны нясе сімвал элементу. Акультныя веды зараз нам дапамагае. Грэчаская, лацінская элементальныя сімвалы. Вядома, што гэта нехта з акультным інтарэсам зрабіў гэта. Паварот на чвэрць верхняя дыска выраўнівае з іншым элементным сімвалем на верхняй частцы дыска. І гэта паказвае іншыя літары пад ім. Мне цікава, для чаго гэта? Шыфр нейкага стану? Мне трэба даследаваць больш. Гэта павінна быць звязана з чымсьці навокал. Добра, окей. Што бы гэта не значыла. Ну што, пайшлі ў скрыпторыум нарэшце. Проста хлопец. Эйдок. Гэта вось ён из месца, дзе ядуць толькі рыбу. Корнуола. Пачакайце-ка, а ў мяне няма праходу ў бібліятэку? Ха-ха-ха. Я ведаю, як трапіць у бібліятэку і скрыпты, а адсюль мне ў бібліятэку нельга. Цікава. Іро. Андрэас, Божа благослови цябе. Так прыемна бачыць цябе. Добрай раніцы, брат П'еро. Таксама прыемна бачыць цябе. Мне не падабаецца гэтае надвор'е. Мае косткі баляць. Гэта значыць, што навальніца набліжаецца. Вялікі Бьорк Гертнер таксама сказаў, калі ты пражывеш тут 10 альбо 15 гадоў, ты можаш адчуць набліжэнне навальніцы. Брат Эйдак быў тут дастаткова доўга, што мы... Настолькі доўга ён тут быў, што мы ўсе можам адчуць, калі ён набліжаецца. Іх не рамансім. Ну, вось гэтага... Ну, яшчэ падумаем. Не забывайся, брат Гай, хлопец, брат-хлопец. Лёс маладых, які... Джіст. Я не ведаю, што гэта такое. Джірт. Я не ўпомню нават, што напісана. Якія нешта зрабілі са старым прарокам Галіша, не ўпомнены, звонку Бетрэля. Неважна, я крацей. Ты што, параўноўваеш сабе з прарокам, брат Эйдак? Я параўноўваю цябе з неадукаванымі малымі маладымі, якія лорд і яго бясконцая мудрасць могуць абраць, каб пакараць. Супакойся, брат Эйдак. Ты занадта гэта самы адчувальны да гэтых самых да жартаў Гая. Я стары Андрэас. Кожны... Every slight against me stings with the fire of a thousand wasps. Кожны жарт супраць мяне жаліць як агонь тысячы ос.
Але я буду маліцца Богу дзеля моцы, каб вытрымаць гэтую выкіднасць па тыпу вар'яцтва. Ну, усе выглядаюць даволі ажыўлённа. Мне падаецца, што прыёр Ферэнс не даглядае за намі сёння. Ён быў тут, але ён потым пачуў аб Лоренце Ротфогеле, і што прыехаў Лоренц Фортфогель, і ён паспяшаўся, каб як маленькая мыш. Лоренц, ну гэта вось... О, вы паглядзіце. Я бачыў гэтых катоў, а вось, блин, там яшчэ две прыгожыя. Гуня. Вось унізе. Нейкая змяя з крыламі. У цэнтры яшчэ, я не ведаю нават, што гэта такое, і каты. Ферэнс так отчаянно жадае уразіць аббатства і арыстакратаў, як Ротфогель, гэта выглядае як гэта, паthетик. Паthетик. Слова, не пафосна, жаласліва. Вось. Ты дазваляе твой недахоп дабрыні да айца аббатства і в нашага прыора дазваляе табе толькі гаварыць аб іх па-за іх спінамі. Гэта shameful, ну па тыпу пазорна. О, не, барон Ротфегель. Ротвогель, ну неважна, карацей, Ротфегель я его буду называць. Яго манускрыпт. Я толькі зразумеў, што ён пажадае пабачыць свой манускрыпт. Як дурна з майго боку. Дзеля гэтага ён нас і наведвае. Магчыма, калі бы ты быў маладзей і хутчэй, табе бы не патрэбна было бянтэжыцца наконт візітаў нейкіх патронаў. А ў чым праблема? Барон усяго адзін з кліентаў. Яму патрэбна чакаць, як усім астатнім. Можна сказаць яшчэ Гай. Гай, у адзін дзень ты будзеш на тым жа самым месцы, што і П'еро, і малады монах будзе сядзець будзе на тваім месцы. Ну, гэтага ён хутчэй за ўсё не зразумее. Урэшце рэшт, па тыпу барон усё яшчэ адзін з кліентаў. Яму патрэбна будзе пачакаць. Прыехаў раней малайчына, 4 дні яму ўсё роўно прыйдзецца чакаць. Ён павінен быў прыехаць пазней. Андрэас, барон Ротфегель не такой, як астатнія. У яго магутныя сябры, уключаючы прынца біскупа з Фрейзінга. Прынц біскуп з Фрейзінга, рэлігіёзны і секулярны кіраўнік. Ну, не кіраўнік, як ён. Не ўладар, як ён. Галоўны, карацей. Распаўсюджаных раскіданых тэрыторый унутры свяшчэннай рымскай імперыі, уключаючы землі, кіруючы Тассінгам і аббатствам, якім мы зараз знаходзімся. Окей, я зразумеў. Кірсаў ужо па-за межамі міласці. Айцец аббатства не жадае, каб у нас атрымлівалі яшчэ больш увагі. Ну, калі прыор Ферэнс не тут, я буду працаваць над сваім шэдэўрам, пакуль ён не прыйдзе. Так. Мне трэба паглядзець у Індермаур манускрыпт. Вядомая сям'я швейцарскай канфедэрацыі і Аўстрыі. Індермаур. Тук-тук-тук. Здена. Что ты ожидаешь, Андреас? Книгу. Індермаур манускрипт. Книгу гадзін.
Твае валасы выглядаюць спутанымі сёння. Ты сёння выспаўся? Што ты маеш на ўвазе? Ці ты, я маю на ўвазе, ці ты спаў адзін, альбо... Чаму ты жадаеш даведацца? Было бы прыемна мець штосьці, над чым падумаць, пакуль я буду чытаю святыя пісанні. Lectio Divina, гэта удумлівае чытво, я не ведаю, мне зараз слова пачну прыдумваць, і медытацыі для медытацыі of and meditation, thoughtful reading of and meditation on scripture. Практыка прыводзіць чытача... Карацей, нешта яны там чытаюць, я ўжо ламаюся. Ты падумала о Боге? Вось такое. Ты сапраўды хмара на сонечны дзень, Андрэас? Не магу проста атрымаць кнігу. Яна ў самым версе. Ты можаш абысціся без яе? Выбач, але мне яна сапраўды патрэбна. Яна патрэбна для рэферэнсу маёй працы. Няўжо? Мае ногі баляць, і лесвіца даволі высокая. Мне прыйдзецца спытаць ілюмінату, каб яна атрымала яе ілюміната. Ну, я не ведаю, магчыма, я неправільна прачытаў імя. Сястра ілюміната, крычыць яна. Андрэасу патрэбна кніга, і ён паводзіць сябе непрыемна са мною. Окей. Андрэас? Сястра ілюміната, я бы жадаў атрымаць Індермаур манускрипт кнігу гадзін. Альбо варыянт, я не быў непрыемны з ёю. Я не думаю, што ты быў. Сестра Здена показвае даволі дрэнныя адносіны да сваёй пазіцыі і правіл. Мне падаецца 10 камандзірам, 10 по тыпу законам. Ну, як гэта? Мне падаецца, гэта рэлігійная нейкая частка по тыпу гэтага не ўбій, вось гэта. 10 запаведзяў. Вось, commandments. Вось, 10 запаведзяў. Калі б не яе апазіцыя, яна бы... Тады б яна не павінна была быць тут. Ты чакаеш занадта шмат маладой жанчыны, якая была зачынена ў аббацтве. Вось гэта абярам. Я бы не чакала, што каб ты зразумеў нашы абавязкі, Андрэас. Vocation. Я просто зараз замяняю слова насамрэч, але я не ведаю, што такое vacations. Ага. Поклік по тыпу той, што. У любым выпадку, я чула, што табе патрэбны манускрипт, ну, Індермаур. Трымай, калі ласка, вяртай яго хутка. Наколькі хутка? Колькі мне ёсць? 5, 10 хвілін, 15, 30? Андрэас, магу я паглядзець на твой шэдэўр? Як у цябе справа з тваім шэдэўрам? Вядома. Твоё меркаванне заўсёды прыемна. Ну, прымаецца. О, кампазіцыя цудоўная. Ёсць некаторая прыемнасць у тым, як ты размясціў усе гэтых людзей. Не паказваю яму шэдэўра, гэта непрыстойна. Дык штаны ў мяне ўсё яшчэ апранутыя, ён можа паглядзець. Кантраст колераў таксама даволі прыемны. Багаты і цудоўны сам па сабе, але не як гэта, перанасычаючы сцэну. Гэта не адчуваецца правільным. Я не ведаю чаму.
Гэта цудоўная інтэрпрэтацыя чый-небудзь працы. Што ты маеш на ўвазе? Гэта ўсё моя праца. Сын мой, ты капіруеш ілюстрацыю з манускрыпта Індермаура амаль ідэальна. Што? І што не так з гэтым? Ці не палепшыў я яе? Эстэтычна так, яна цудоўная. Але мне падаецца, ты згубіў трошкі сэнс таго, што яна прадстаўляе. Блін, у месяцы мае самае слабае месца. У асабістасці, калі я бачу нейкую назву ўжо па тыпу Навембар і ўсё, у мяне адключаецца ўсё. Гэта лістапад. У лістападзе мы паказваем крысціян, якія вядуць свіней у лес, каб яны адшукалі гэтай самай эйкернс, гэта каштаны, перад тым, як іх заб'юць. Андрэас, крысціяне тут, крысціянам тут больш не дазволена збіраць каштаны ў лесе. Шмат лордаў і абацтваў па ўсёй імперыі забаранілі гэта. Нават айцец Гернот. Дзякуй вялікі. Якая розніца? Гэта тое, як прадстаўляюць лістапад. Але гэта не тое, якім лістапад з'яўляецца. Мастацтва — гэта ілюзія, апавяданне гісторыі. Але ў сваёй самай простой форме малюнкі адлюстроўваюць шлях да праўды. Для мяне самае галоўнае, каб мае кліенты былі задаволеныя. Яны не плацяць мне за праўду. Ён яшчэ і крытыкуе, не паказвае яму больш мастер-піс. Не, няхай гаварыць. Так, але з дапамогай, але з бласлаўлення Бога гэтая кніга гадзін перажыве нас усіх. Што яна скажа тым, хто пабачыць іх у будучых пакаленнях, стагоддзі пасля таго, як мы знікнем? Некаторыя будуць глядзець глыбока ў нашыя лініі і будуць маляваць сабе ў галаве больш глыбокае значэнне. Што яны знойдуць? Але табе не патрэбна слухаць майго меркавання. Яны проста меркаванне аднаго старога манаха. Мудры мужик. Няма больш месца для манастырскай скрыпторыі. Не існуе больш месца для манастырскай скрыпторыі. Сапраўды, гэты пакой ўжо па-за часам. Чаму так? Чаму Кірсау трымаў яго так доўга? Некаторыя людзі, некаторыя месцы маюць складанасці адпускаць мінулае. І я не адзін з іх. Стварэнне кніг, мастацтва гэта ўжо не з'яўляецца тэрыторыяй манастыроў. Так і будзе. Няхай так і будзе. Больш людзей могуць пісаць, яшчэ больш змогуць чытаць іх. Робячы гэта, будзе прынесена праўда. Я думаю, што заўсёды знойдзецца месца для мастакоў такіх, як ты і брат Эйдак. І Гай такі. І бразер Гай. Гэта прыемна чуць ад цябе, Андрэас, але табе не трэба хвалявацца наконт мяне. Я пражыў доўгае жыццё і шчаслівае ў служэнні Богу. Калі ён пакліча мяне, я гатовы. Опа, час праматаўся. Усё, вы разумееце, гэта персона пачалася.
Мы літаральна ўжо на тэрыторыі персоны просто амаль на 100%. У нас тут жыццё быццё з рознымі персанажамі. Куды прайшоў час? Ужо амаль тэрцыя. Манастырская гадзіна, адказваючы за 9 о 9 раніцы. Одна из маленьких гадзін для малітвы. Тэрцыя адбываецца перад месай і чаптер-мітинг, я не ведаю, нейкім сабраннем. Шмат размоў. Мне трэба выбачыцца за тое, што не ушанаваў правілы. Побачымся пазней, Андрэас. Побачымся. Ну так, мы же не частка аббатства, нам не патрэбна маліцца, мы можем просто працаваць і працаваць. Ты што тут робіш? Що ти тут робиш? Що там відбувається? Ну-ка. Що він там робив? Я ж написав книгу і зачинив її. Ілюмінатор. Андре, що там за шум? Вы бачите, сестра ілюміната. Я прокинув краску, фарбу на подлогу. А потім зайшов пріор Ференц, написав у одну з своїх книг, і зачинив її і покинув місце. Ён так спяшаўся, я нават не упэўнены, што ён заўважыў мяне. Рэгана, можаш, калі ласка, дапамагчы са спамерам? Ён зачыніў кнігу? Прыор Ференс не павінен так сябе паводзіць. Некаторыя з гэтых манускрыптаў даволі делікатныя. Я поўнасцю згодны зараз нашага бэкграунда кніжнага чарвя. Я поўнасцю згодны. Делікатныя альбо не. Да ўсіх кніг трэба адносіцца з вялікай асцярожнасцю. Шматлікія з іх трымаюць ценную каштоўную мудрасць, якая можа дапамагчы нам не прасвятлённымі у тым, каб вырасці бліжэй да Бога. Заглядзелася на дзяўчыну за дзвярыма, но яна там прыгожа стаіць так. Яны павінны быць абаронены, і аб іх трэба клапаціцца. З-за гэтага кнігі нельга браць з бібліятэкі, калі яны толькі не патрэбны для свяшчэннага чытання альбо ў працы ў скрыпторыуме. Ці ты ўсё яшчэ злуешся на мяне за то, што я ўзяў хроніку Клара? Хроніка Клара. Чыстая хроніка, гісторыя сусвету са стварэння да 1082 года. Напісана ірландскім монахам Маріанусам Скотусом. Не. Злость неправильная реакция для монахини. Але факт ўсё яшчэ застаецца ў тым, што ты падмануў мяне ў тое, каб я аддала табе гэтую кнігу без аніякай асабістай прычыны. Не сапраўдная? Ці не сапраўдная, ці не важная гэта прычына пабачыць працу аднаго з найвялікшых ірландскіх пісараў? Забудзькі. Я не ведаю. Можна сказаць, ты гучыш, што злуешся, гэта разлуе яшчэ больш. Таго, хто напісаў шэдэўры, якія вядомы ў вялікіх бібліятэках калоніі Фульды і Майнца. Я зараз проста паднашу, што ведаю, допустим, мясцовасці проста. Не, гэта не так. Але да таго момента
Не, гэта не з'яўляецца. Да таго моманту, пакуль гэта не звязана з тою працай, альбо абацтва не дазваляе гэта. Зараз, калі ты прабачыш мяне, пачакай, што гэта ўсё наконт Лорэнса Ротвегеля? Чаму прыор Ферэнс так не нервуецца? Лорэнс? Лорэнс? Я не ведала, што ты настолькі ведаеш гэтага чалавека, каб выкарыстоўваць яго хрысціянскае імя. У любым выпадку, я ніколі не сустракал за ім асабіста. Але прыор і айцец абацтва сустракаліся. Я толькі ведаю, што ён купіў нейкую колькасць найбольш каштоўных манускрыптаў на працягу гадоў. Ён заплаціў дастаткова, каб дапамагчы абацтву тады, калі яму гэта спатрэбілася. Напрыклад, што ён набыў? Я не памятаю. Я ведаю... Ты ведаеш, у мяне ёсць іншыя абавязкі, якія мне трэба зрабіць. Як наконт гэтага, Андрэас? Калі ты дапаможаш мне вяртаць некаторыя страчаныя кнігі, я скажу табе, што я ведаю наконт барона. Я спадзяваўся папрацаваць над маім шэдэўрам, але мне падаецца, я магу дапамагчы. Я разумею, але рэдка калі знойдзецца час, але рэдка калі можна знайсці час, калі я ў скрыпторыуме і братія не знаходзіцца тут. Дзякуй вялікі. Гэта для карысці абацтва. Дзе мне пачаць? Там, где ты, твоя когорта пакінула, раскідала кнігі па ўсяму скрыпторуму. Я скажу табе, якія кнігі мне патрэбныя, знайдзі іх і вяртай іх да мяне. Першыя кнігі, якія мне патрэбны, першыя 2 тома Аенеіды. Паэтычны эпас, распавядаючы легенду Аэнеса, героя Троі, які змагаўся, каб спыніць свае асабістыя жаданні супраць яго судьбы, with his destiny to яго судьбы, лёсу, каб знайсці Рым. Напісала была ў першым стагоддзі да нашай эры рымскім паэтам Вірджилам. Вы бачыце, калі ўжо касячу з перакладам, я ўжо трошкі... Блін, ўжо 3:20, не халеры мы прасядзелі. Так. Поўнасцю апісала, наколькі тоўстая. Мы нават удакладняем, у якіх дзюймах. Я ведаю. Яны сярод улюбёных П'еро. Ён трымае іх каля майго стала. Яны не яго, каб ён іх трымаў. Вось яны, 2 кнігі. Яны даволі пазнасіліся. Я спадзяюся, ты не супраць. Гэтыя тамы былі старыя, нават калі П'еро пачаў рабіць іх копіі. Як даўно гэта было? 3 гады. Аенеіда — адна з маіх найулюбёных гісторый, і я разумею, чаму так падабаюцца П'еро. Опа, і тут яна з'яўляецца. Аэнес абраў сваю працу багам вышэй за свайго каханага, сваю каханую Дзіда, альбо каханага. Каханую я не ведаю, гэта нічога не гаворыць. Камастрамаль. Ты думаеш, sense of duty, як бы так гэта перакласці, карацей, лёс, яго нечэсць, як яна, абавязак, яго адчуванне абавязка, проста яго абавязак Аэнеса так падабаецца П'еро. У нас усіх ёсць свае назначэнні. Брат П'еро
бярэ свае адказнасці больш сур'ёзна, чым большасць іншых у гэтым аббацтве. Ты насамрэч вельмі сур'ёзна адносішся да сваіх абавязкаў. Андрэас, альбо прызначэнне. Андрэас, у мяне не было выбару ў маім прызначэнні. Амаль ніякіх жанчын няма. У мяне пытанне да самога сябе. Няўжо гэта настолькі дрэнна быць... Няўжо быць жанчынай настолькі абавязваюча? І вось жанчына ўнутры ў маёй галаве. Адкуль ты будзеш ведаць? Праўда. Яна ведае сваё жыццё лепей, чым я. Можна, як абраць варыянт нашага, чарвя, якраз такі кніжнага. Праўда, але гэта не значыць, што жанчына не можа атрымліваць гонар у сваім абавязке. Можна пагадзіцца проста. Давайте пагадзімся. Я дзякую табе за то, што ты разумееш, наколькі абмежаваныя нашы ролі і нашы выбары. Нават у гісторыях мы Мейдэнс. Мейдэн проста пакаёўкі, але гэта яшчэ слугі, якіх трэба выратаваць і ажаніць. Злобныя, як гэта, seducers, як цябе перакласці-то. Спакусніцы. Злобныя спакуснікі мужчынам. І далей я ўжо проста не перакладу. Як і дзіда, мы звычайныя жанчыны з'яўляемся толькі інструментамі ў гісторыях людзей. Мы ніколі не можам быць пратаганістамі ў нашых асабістых гісторый. Ніводная жанчына, акрамя ніводная жанчына не з'яўляецца выключэннем з гэтага, пачынаючы ад імператрыцы і заканчваем монахіняй. Гэта наш лёс. А я сказаў людзей, там мужчын. Я выбачаюся, просто у ангельскай ёсць такое, што мэн можа падразумевацца, мецца на ўвазе, што гэта мужчына, а можа мецца на ўвазе, што людзей. Такое ёсць у ангельскай. У гэты раз я хацеў сказаць, што гэта мужчын. Можа, сказаў людзей усё яшчэ. Таму што ўжо зараз расплываецца ў мяне то, што я гавару, і тое, што я... Тут кантэкст іншы. Я поўнасцю згодны, што тут павінна быць мужчын. Таму што тут за гэтага кантэксту патрэбна мець на ўвазе, што гэтым маюць на ўвазе мужчыны. Вось. Я гаварыўся, калі так сказаў. Калі сказаў людзей. Мне падаецца, я разумею, чаму зараз, чаму табе так не падабаецца Аэнеіда. Гэта неблагая гісторыя для мужчын. А зараз кнігу, калі ласка. Кнігі. Пум-пум-пум. Мы збегаем просто нахрен. Не, мы не можем збегчы. Дзякуй. Наступная... Знішчаны Герін. Італьянскі рыцарскі раман, напісаны Андрэа да Барберіно ў раннім 15 стагоддзі. Галоўны герой падымаецца з бедных слаёў, каб пайсці на гераічныя прыгоды і даведацца, што ён нашчадак нейкіх там арыстакратаў. Арыгінальна выдана як манускрыпт, яна атрымала вялікі поспех як раздрукаваная кніга. Гэта раздрукаваная копія. Зялёная вокладка. Ага, добра. Мне няма, я не ведаю пра памер, але мне няма інфармацыі пра яе памер, але спадзяюся, апісання хопіць. Я ведаю, пра якую ты гаворыць. Брат Эйдак чытаў яе. Вось там. Мне падаецца, абучку не дадуць. Мы ўжо даволі доўга сядзім.
3:30 нават. Гэта вельмі доўга. І я ўжо трошкі падстомлены, мне складана ўжо проста чытаць гэта ўсё. Я скажу зараз, ну, як звычайна, пасля пятнічных стрымоў, я гэтую гульню нават набыў. То бок, і гэта мы зараз гуляем у афіцыйную. Я яе ўзяў на гэты стрым, і я яе нават набыў, таму што мне цікава было у яе пагуляць, і, ну, моманту я бы, можа, і не знайшоў. Яна цікавая. Складана трошкі для стрыма, ну, трошкі складана, таму што мне трэба чытаць шмат. Але вы ведаеце, дзесьці я, мне падаецца, ўжо падмацаваўся дастаткова, каб такія стрымы нават проста перакладаючы. Я спадзяюся, не вельмі непрыемна мяне чуць, як я проста сяджу перакладаю на працягу 3 гадзін. Спадзяюся, вам нармальна. Калі вам такі фармат падабаецца, то я не супраць. Адзінае, што можа я бы трошкі, не ведаю, залежыць хутчэй ад адчування, таму што зараз канец тыдня, трошкі стомлены, шмат працы было і гэтак далей, ну, разумееце. Вось. Цікава было бы паглядзець, што далей. Мне таксама цікава. У нас две адвенчуры, адна за адной. Сучасная вось гэта Pentiment, якая косіць пад старую гульню, і наадварот мадэрнісцкая The Longest Journey, якая старая гульня, але, ну, у сваім геймплеі, але распавядае пра такі больш прадвінуты сусвет футурыстычны. Абедзве хацелася б пагуляць, таму я думаю, што нават на наступным тыдню я возьму яшчэ The Longest Journey, можа 1, можа 2 дні яшчэ буду стрыміць, пагуляем трохі ў іх, таму што цікава. А Pentiment таксама вельмі добрая, яна больш распавядае гісторыю і спрабуе распавесці сваю думку. То бок, ну, разумеецца, ніякага вось гэтага піксель-ханцінга няма, але пры гэтым накідваецца шмат лора, і яны вельмі паглыбляюць нас у гісторыю. То бок, вось гэтыя ўсе мясцовасць поўнасцю, мапа, што, дзе. Людзі вельмі, тыя, хто рабілі, вельмі замарочыліся на тэму таго, каб гэта было, калі не дакладна, я не ведаю, дакладная ли яна, я не гісторык, але яна вельмі паглыбляе ў моманце, і разважанне наконт не толькі гісторыі, калі далей яшчэ будзе не толькі гістарычнае падкрэсліванне альбо сацыяльныя нейкія тэмы, я так разумею, што зноў жа, я чуў, што гэта, дэтэктыўная гісторыя потым нечакана пачынаецца. І, ну, глядзячы па першым 3 гадзінам, дэтэктыўная гісторыя пакуль не пахне, але добрая дэтэктыўная гісторыя спачатку вас паглыбляе ў персанажаў, якія будуць удзельнічаць у потым нейкай таямніцы. Тады яна робіцца, гэтая гісторыя толькі больш цікавай. Таму мае сэнс дадаць шмат персанажаў. Адна ваўчара расказвала па секрэту. Так. Вось, таму паглядзім, як яно пойдзе. Мне цікава, што будзе далей, таму што калі будзе дэтэктыў, я люблю дэтэктыў, я люблю таямніцы. Зараз у нас толькі такая па тыпу уваходная кропка ідзе, толькі даволі глыбокая, даволі, ну, на 3,5 гадзіны як мінімум. Вось, зараз гэтыя кнігі яшчэ прачытаць, і там яшчэ невядома, калі ўсё пачнецца, там закруціцца глыбока. Я думаю, мы яшчэ з паловай горада не пазнаёміліся. Добра, на гэтым я буду скончваць. Меркаванне маю такое. Гульня добрая. Сучасныя адвенчуры, я скажу, яны крутыя, але больш яны сканцэнтраваны як візуальная навела. Яны больш пра апавяданне, а не проста пра геймплей. Багемы даволі даўно я не бачыў. Яна зараз стрыміць... не, пачакайце-ка, альбо я бачу на гэтым тыдню. Мне падаецца, бачыў. Багема стрыміць Life is Strange зараз, Before the Storm. Малаток зараз у Broforce перамагаю ўсіх. Калі не ведаеце, Broforce гэта такі жарт над баевікамі 80-х, 90-х і нулявых яшчэ ранніх. І куткі зараз гуляю у Vampire the Masquerade, Ватафака БЛР сядзіць у Baldur's Gate, наш шмат, Батакапа у проста размовах зараз, Макіяж ідзе нейкі, Evil Dive у Tom Clancy's The Division, а вершнік у The Witness. У мяне вельмі вялікі выбар зараз. Я нават трошкі губляюся. Пам-пам-пам-пам-пам. Каму б вас адправіць? Давайте я вас перадам да малатка. Ці перадакідаю я на гэтым тыдню да малатка. Я вось не магу ўсё згадаць. Кінуць дайс. Неблагая ідэя, каб ён у мяне пад рукою быў. У мяне ёсць. Колькі ў нас стрымераў? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Я кіну D8. І калі 8 выпадзе, то я перакіну проста яшчэ раз.
3. Третім у нас ідзе ікуткі, таму накіроўвае да ікуткі. Калі што, заскоквайце да астатніх, каму цікава па розным тэмам, бо ўсяго рознага вельмі хапае. Я перадам вас ікуткі. Добрага вам вечара і паглядзім, як наш друкар будзе паводзіць сябе пазней. Я думаю, будзе яшчэ стрым па Pentiment. Я думаю, дабяруся. Добрага вам вечара, добрых вам выходных і пабачымся.